Прывітанне ўсім. Ну што, слыхаць, не? Скажыце, калі ласка, як гук? 17 чалавек ужо. Так, чакаю вашего фідбэку па гуку. Прывітанне Затрымка, ўсім. конечно, нормальная такая. Ну што, слыхаць, не? Полхвіліны. Скажыце, калі ласка, як гук? 17 чалавек ужо. Так, чакаю вашего фідбэку па гуку. Добра, гук, дзякуй. Ну што, тады не будзем жаваць соплі і перайдзем непасрэдна да справы. Прывітанне Затрымка, ўсім. конечно, нормальная такая. Ну што, слыхаць, не? Полхвіліны. Зараз я Скажыце, все калі ласка, свае як падказачкі адкрыю. Дзякуй вялікі ўсім, хто прыйшоў. Сёння мы трошку зменім наш звычайны парадак стрыму. Так, Ось, звычайна я, як вы заўважылі, апошнія дні я вырашыў зрабіць такую традыцыю. Кожны стрым распавядаць аб тым, якія, што пры... Так, можна на рускам. Так, выбачайце, адразу накідалі пытанне. Не, на рускім нельга. Мы жывем у Беларусі, будзем размаўляць па-беларуску. Дзякуй вялікі ўсім, хто прыйшоў. Шмат. Сёння мы трошку зменім даволі звычайны парадак стрыму. 20-30 можна звычайна. Як вы заўважылі, апошнія дні і Telegram цалкам на рускай мове. Таму, прабачце, сябры, трэба вучыць беларускую мову, калі мы хочам жыць у Беларусі, а не ў Расіі, не ў рускім міры і не з Вовай Пуцінам. Это принципова момент і стрымы я вяду і спадзяюся, і будучыню буду іх весці выключна на беларускай мове. Это такая моя фішка. Сёння мы трошку зменім даволі звычайны парадак стрыму. 20-30 можна звычайна. А што фон? Як вы заўважылі, На апошнія дні Ютубе і Telegram цалкам традыцыю. Таму кожны... А так, нічога не дубліруецца? Зараз нармальна мусіць быць. Чакайце, гэта я тупануў там троху у YouTube студыё, напэўна, з-за гэтага. Зараз нармальна? Ну... Да што такое? А, всё. Пішуць гуд. Выдатна. Всё. Фух, можем працягваць. Так, за беларускую мову я растлумачу. Дзякуй. Зараз пераходзім тады да справы. Так, сябры, звычайна, да, я вёў такую традыцыю у сябе на стрымах, што расказваю пра нейкія важныя падзеі з рэвалюцыйнага прошлага, з рэвалюцыйнага мінулага нашага, то бок это рэвалюцыі, паўстанні, нараджэнне, смерць вялікіх рэвалюцыянераў. Ствараем сваю традыцыю, вызваленчую рэвалюцыйную традыцыю Беларусі. Аднак сёння я гэтую частку перасуну ў канец, а пачнем мы троху з іншага. Ну, перш за ўсё, як звычайна, хацеў бы падзякаваць сваім патронам і данацерам. Я ўжо хацеў вам скардзіцца, што не было ніводнага даната за месяц. То ўсё, і тут літаральна сёння мне ад Дмітрыя В прылятае вельмі шчодры данат, за што яму вялікі дзякуй. Ну і вось з гэтай стараны можете пабачыць. Александр Б, Саша Р і Анеля К, тры маіх патроны, якія мяне спансіруюць, дапамагаюць на Патрыёне. Вялікі ім дзякуй, калі ласка, хто хоча мне падтрымаць, прайдзіце ўсе па спасылкі і калі вам падабаецца, што я раблю, падтрымайце мяне капечным. Ну, ці проста вышліце данат. На данаты таксама ў апісанні Donation Alerts у апісанні ёсць спасылка, куды мне данаціць. Вось. Так, ну зараз праверу чацік, што вы напісалі, і перайдзем непасрэдна да зместу. Слушай ты, Ізраіль. Прывітанне, Ізраіль. П'ю я, братішка, што п'еш? П'ю я, як звычайна, моцную гарбату. Ток мову не панімаем. Ну, Тацяна, калі вы з Беларусі, вы мусілі вучыць беларускую мову ў школе. Калі не, ну, расіяне, украінцы, мы ж, па сутнасці, брацкія народы славянскія, правильно? Калі вы рускамоўныя, дык вы мусіце, прынамсі, вам не мусіць быць вялікай цяжкасці разумець, што я кажу.
Вось, так што, ну, прабачце. Незразумелыя словы можаце напісаць у чацік, запытацца, вам заўсёды, я думаю, тут падкажуць, ніхто не будзе смяяцца, а хто будзе, дык таго я забаню. Так. Нешта ты зусім рубрыку з аглядамі анімэ закінуў. Блин, часу няма, на жаль. Что думаешь насчет того, что Тихановский не отвечает на прямые вопросы, то, что Собчак связаны пресс-конференцию? Про Тихановского мы будем сегодня казать, так что это у конец. Так. Добрый вечер, Егор Молчан, здорово. Так, поехали. Значит, перш за ўсё паговорым пра экстрэмісцкі спіс, які папоўнілі напрыканцы, по-моему, у сярэдзіне, дакладней, красавіка папоўнілі нашыя суды спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. Хто не ведае, у нас ёсць так званы рэспубліканскі спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, у які уносяцца усе магчымыя інфармацыйныя, неінфармацыйныя матэрыялы, якія наша дзяржава па нейкай прычыне палічыла шкоднымі, небяспечнымі для распаўсюду. І іх распаўсюд далейшы, пасля таго, як яны ўнесены, караецца адміністратыўкай до 15 суток. Але звычайно дают штрафы. Ну там всякие свастики, шмастики. Потом они пошли уже, просто как вы разумели, до 15-го года, ну до 14-го, у гэтым спісе реально было там раз-два и обчелся этих материалов. Потому что держава яшчэ не карысталася гэтым экстрэмісцкім законным інструментарыем для того, каб душыць іншадумцаў. У 14-м годзе здарыўся Майдан. Дзяржава вельмі моцна ударыла па футбольных фанатах, анархістах, усіх нефармальных, палітызаваных ці нават не палітызаваных моладзевых групоўкаў і пашла праз гэты спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў просто кантраляваць грамадскі інфармацыйны дыскурс і спрабавала кантраляваць інфармацыйнае поле. Я адразу сказал, што пачалі там уносіць свастыкі, перш за ўсё, свастыкі, ісламізм, кое-што рускамірнае нават унеслі. І ўсе такое уносілі, і ніхто асабліва на гэта увагі не звяртаў. А я адразу пачаў казаць, сябры, пачнуць са свастыкаў, з нацыстаў, з этих там долбанутых праваслаўных святароў, которые там, якіх там жыдамасонская змова паўсюль. Потым працягнуць анархістамі, потым працягнуць найбольш паслядоўнымі радыкальнымі апазіцыянерамі, а потым усіх запар. Блин, так і здарылася. І зараз вось яно ішло па наступаючай, зараз там больш за 200, по-моему, наіменаванняў. Вясна выпусціла вельмі добры даклад на гэтую тэму, называецца, я яго выкарыстоўваю ў якасці коврика для мышы, дыванчыка для мышы, вось. Потому что вельмі добра моя аптычная мышка по ім скользіць. Противодействие экстремизму и права человека. Вот, противодействие экстремизму и права человека. Можете загуглить, вельмі классный доклад. Вось, гэта артыкул 17.11 КоАП, да, распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў. Мяне па ім судзілі ўжо 5 ці 6 разоў, я ўжо не памятаю. Але потым яны ўжо дашлі да поўнага дэбілізма, пачалі ўносіць ACAB абрэвіатуру, слон. Акрамя паблікаў там пачалі брош, там реально есть спісы брош серого цвета. Экстремистский материал. Броши пачалі вносіць там, ледзь не там не заколки для волосся. І вось у сярэдзіне красавіка унеслі, яшчэ было, ведаеце, што пасобе для марскіх пехацінцаў США. Якім бокам яно да экстремістскіх матэрыялаў? Насамрэч, оно адбываецца як? Просто у нейкага там нацыста, ці там, не ведаю, яшчэ кагосьці робяць вобшук, ці ісламіста, да, там у нас жа мусульман таксама трасуць, ніхто ж об этом не гаворыць. Робяць вобшук, і просто ўсю літаратуру, якую у яго знайшлі агулам у спіс экстремістскіх матэрыялаў. Так прыкладна яно адбываецца. Вось. І вось недавно прыйшла навіна, што унёс суд, калі не памыляюсь, Кастрычніцкага району Віцебска, да, по-моему, Віцебска, унёс 10 аж на паблікаў. Ну, я, конечно, пачаў правяраць іх. І вось што я вынайшаў. Ну, я ў Тэлеграме ўжо пісаў для гэтага, аб гэтым, але ёсць новая інфа. Значит, прыкладна палову гэта нацысцкія паблікі, прытым ні аднога беларускага, толькі расійскія нацысты. Якое дачыненне там эти, ну, субкультурныя нацыкі, ведаеце, гітлерысты такія. Якое дачыненне яны маюць да Беларусі, да беларускага кантэксту, увогуле мне не зразумела. Гэта былі паблікі Белый фронт, Героическая молодежь, Юбералис, Кровь Севера. І паблік такой, он не нацысцкі, а такі агульна-пратэсны. За ўсё добрае супраць усяго кепскага. Проціў сістэмы, against the system. Притом слово system по-англійскі з памылкай написано. Ну ладно. Ну, это не цікава нам. Нам цікава астатнія 5 паблікаў, 4, якія былі ўнесены гэты спіс.
ACAB «Злая молодежь». Это такие паблик, ведаеце, есть такие, это все про УКонтакте кажу, калі што. Ведаеце, есть такие паблики вось с пацанскими цитатами. И вось там волки вот это, да, там не тот там волк, кто в цирке выступает, а тот там, кто хости не грызет. Ну, вся эта херня, ведаеце, там такая пацанская, ауешная, там фотки, як там хтось ментовскую машину обстыкает, и там такие крутые там гангстеры в шляпах, там девчины там с цисками и все такое. Унесли в список экстремистских материалов. Уявляете, угар, а у яго 1 мільён 21 тысяча подписчиков. І уявляеце, зараз любы рэпост з гэтага пабліка у Беларусі гэта парушэнне закону. Уявляеце, дебілізм які. Ну ладно. World of History. Это таксама забаўляльны паблік, там просто фоткі гістарычныя, прикольныя. Я реально долго скроллил, я там не знайшоў ні палітыкі, ні нацызма, ні экстрэмізма, ні там анархізма, нічога. 2 миллиона 67 тысяч подписчиков. Цікаво, да? Повносили, ну, это реально паблик, ну, с огромной аудиторией. Паблик Мизантроп. Так само, 1 392 000 подписчиков, это чисто забавляльный паблик. То бок там только мемы смешные и реклама. Мемы и реклама, больше ничего. И паблик, самое смешное, Контур гуся. Так называется, Контур гуся. Так само, мемы и реклама, и больше ничего. 1 700 000 подписчиков. Я ось думаю, реально, якая цікавость у белорусских спецслужб и Министерства информации уносить такие забавляльные паблики, российские притым, у спіс экстремистских материалов у Беларуси. Это абсурд. И ведаеце, я дагэтуль не знайшоў на это пытанне адказу. Але што я зрабіў? Я напісаў ва ўсе 5 паблікаў, вось гэтыя апошнія, да, іхнім адмінам. Кажу, вы ведаеце, што такое ёсць? Калі не ведаеце ваше меркаванне, ну, калі ведаеце, не ведаеце ваше меркаванне. Мне отказали двое, это Мизантроп и World of History. Зараз я вам покажу, и мы с ними, ну, там троху попереписывались с админами, з их дозволу я покажу переписку, об чем мы размовляли. Нет, это не тое. Опс. Вот, это переписка с World of Pub. И он мне скинул вот такой вот скрин, бачите? Прикол у тым, что белорусы, калі заходят у гэты паблик, бачыць, вот что яны бачуць. И надпись: данный материал заблокирован на территории Российской Федерации по требованию Роскомнадзора. А мне админ ведаеце, что кажа? Ён кажа, а такого рашэння нема. Я проверял, у России мы не заблокованные. И у России усе нормально заходят. То бок вы разумеете, белорусские спецслужбы прикрываются каким-то чином рашэннем российского Роскомнагляду, якого нема. Для того, каб заблоковать паблик, то бок они не кажут, что это мы заблокировали. Разумеете, какие хитрожопые? Они не кажут, что это Россия вам заблокировала паблик. Але россияне нормально этот паблик отрывают. Разумеете, еще раз? Вот, это один момент. А другой момент, вот это переписка с чуваком с паблика Мизантроп. Ну вот, я ему задал питание, тра-та-та, меня зовут так-то, так-то. Вот, бачите. И вот я его запытался 3 питания. Предупреждал ли вас кто-нибудь о том, что в вашем паблике есть запрещенные материалы? В чем, на ваш взгляд, может быть причина этого решения и что собираетесь делать? Он сказал, никто не предупреждал, узнал обо всем постфактум из СМИ, не знает ни малейшей идеи, паблик не содержит никакого экстремизма, обычные развлекательные мемы. Как везде, есть ощущение, что что-то просто из-за навязывания его в общую кучу внес. Ну и 3. По фактам ничего, я гражданин России, не думаю, что на меня как-то повлияют экстремистские списки Беларуси, но узнать причину такого решения было бы интересно. Вот, напишите ваше меркаванне ў чатик, якія могуць быць прычыны у Беларусі баніць мемныя паблікі апалітычныя, мільённікі, і яшчэ прыкрывацца расійскім рашэннем пры гэтым. Што я падумаў? Якія могуць быць прычыны на гэта? Причины могут быть наступные. Это может быть, по-перше, просто бюрократичная помылка, да, то бок, я не ведаю, кто это просто подсунул, а той, хто приймав рішення, суддя там некий, який максимум однокласниками вміє користатися, і він просто шльоп, там штамп поставив, грубо кажучи, підписав гэтае постановление і все. До речі, я написав лист по емейлу написав лист у суд Кастрычніцкага района з питанням об тим, что вы увогуле думаете, чему, не что думаете, кто, скажите,
які менавіта суддзя прыняў гэтае рашэнне. Мне, конечно, нічого не ответили. Просто я тэлефонам мабільным не карыстаюсь, таму я ім не званіў, а я напісаў. Але думаю, я калі не закручуся і мне хопіць часу, я ім дазванюся, датэлефануюсь і паспрабую ўсё ж такі, калі мне па тэлефону не скажуць, я напишу афіцыйны запыт, даведацца, што за суддзя прымаў рашэнне і атрымаць каментар непасрэдна ад яго. Вось, это адзін варыянт. Другі варыянт, верагодна, я бачу, што нехта пакінуў у адным з гэтым пабліку нейкі мем там, са свастыкай, напрыклад. І наша як бы дэбільны гэтат Мінінфарм і МУС, это яны як бы высылаюць запыты, дакладней, МУС высылае запыт, а Мінінфарм блакуе. Вырашылі не замарачвацца і просто, ці там нейкі расійскі мем, напрыклад, да, і просто-напросто забаніць увесь паблік. Тым больш, што рамкі экстрэмізму, яны настолькі шырокія, да, каб вы, ось, каму цікава, пачытайце закон о супрацьдзеянні экстрэмізму, да, яны настолькі шырокія, што можна падвесці пад экстрэмізм літаральна ўсё, што хочаш. То бок, там такая расплыўчатая фармулёўка, што все, што не падабаецца ўладзе, можна назваць экстрэмізмам. Дарэчы, об этом у меня есть ролик, называется «Экстремизм у Беларуси». Вось можете на канал заглянуть. Там это был самый першы мой насамрэч ролик на моем канале, аналітычны і мой асабісты, да, там былі ранейшыя это мои інтэрв'юхі. А аналітычны мой ролик быў першы, і я реально там просто от і до разабраў всю гэтую штуку з экстрэмізмам. Вось. І трэцяе, ведаеце, это уже, конечно, канспіралогія, але я пачынаю думаць уже аб камерцыйным складніку. Уявіце сабе, паблік на 1,5–2 мільёна падпісчыкаў. Гэта реально залатое дно. То бок ён нясе реально, 1–2 тысячи долларов дакладна ў месяц толькі можа прыносіць, а прадаць яго можна за 1010 дык дакладна. Я не ведаю, можа быць гэта замова канкурэнтаў нейкіх, можа расчышаюць інфармацыйнае поле, можа яны апасаюцца гэтых паблікаў у палітычным плане, што здарся нешта, і ў гэтыя паблікі могуць начаць посціць нешта там небяспечнае для Беларусі. Тэарэтычна. А можа реальны камерцыйны нейкі складнік камусьці заплацілі для таго, каб гэты паблікі заблочылі. Ці каб збіць цэну, каб гэтыя паблікі потым выкупіць. Это просто настолькі тупое рашэнне, што я не ведаю яшчэ, што... я разумею, што гэта малаверагодна, тое, што я зараз кажу, да? Але настолькі тупое рашэнне, што я не ведаю нават, што зараз думаць. І пытанне заўсёды самае важнае, самае главнае, што з гэтым усім рабіць. Я заўсёды сваю всю аналітыку, весь свой аналіз стараюсь падводзіць да нейкіх канкрэтных дзеянняў, бо я не хочу вам расказваць там чарговы раз, як усё хреново, как Лукашенко всех задолбал. Все разумеюць, што ўсё хреново, все разумеюць, што Лукашенко задолбал. Я нацелены больш на тое, каб даваць непасрэдныя прамыя парады, рэцэпты, што рабіць, каб палепшыць абстаноўку. Што можна рабіць? Яшчэ амаль 1,5 гады таму я пачаў флешмоб «Я экстрэміст». Вось зараз я вам пакажу, што ён сябе уяўляў. Вось, флешмоб «Я экстремист», то бок сутнасць яго была ў тым, што мы вырываем у улады дыскурсіўныя магчымасці абмяжоўваць наш грамадскі дыскурс і нашыя словы. Сутнасць флешмоба была такая, што я заклікаў людзей рабіць. Бярэш, адкрываеш спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, зараз я вам роўненька паставлю, каб было бачна. Бярэш адтуль любы матэрыял, які табе падабаецца. Там, конечно, не свастики всякие конченыя, да, там, не русский мир і все такое, а ось нешта нармальнае. Дарэчы, вы ж все уже ведаеце, што уже і фільм Павла Спіріна внеслі ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў і спіс нехты. То бок, як я з самага пачатку і казаў, пачынаюць самых маргінальных радыкальных груповак, а працягваюць уже усім небяспечным. То бок, любую рэзкую крытыку ўлады зараз можна правесці пад экстрэмізм. І ў гэтым велізарная небяспека. То бок, яны спрабуюць паставіць па-за законам любую крытыку сябе. Вось. І бярем любую пазіцыю са спісу экстрэмісцкіх матэрыялаў, фоткаемся з ёй, да. Прытым там многа ёсць такіх пазіцый, якія, да іх не прыкапаешся. То бок, фактычна. Хаця гэта фармальна экстрэмізм, але відавочна, што за гэта ніхто не будзе сажаць. Напрыклад, брош серого цвета. Да? Возьми з серай брошай, сфотаграфуйся і падпішы, пастав хэштег «Я экстрэміст». Напішы пару словаў аб тым, што ты супраць гэтага абсурднага закону. Вось.
І альбо любы заблакаваны сайт. Вось тут прамень Іовы, напрыклад, бачыце, да? Вось я з ім сфоткаўся ля кастрычніцкай. Вось я сам фоткаўся, там слон, ACAB з гэтымі плакацікамі фоткаўся ў цэнтры горада. Вось, і такім чынам, паколькі, глядзіце, мы не маем прамой магчымасці прымаць рашэнні у дзяржаве, таму што нас заканадаўча адсеклі ад працэса прыняцця рашэнняў. То бок тыя, хто наверсе, яны прымаюць законы, нешта вырашаюць. Аднак мы можам на гэта ўздзейнічаць знізу, явачным парадкам, гэта называецца прямое дзеянне. Таму што, глядзіце, калі яны прынялі закон, запрещено пісаць прамень ІО паўсюль, альбо запрещено пісаць ACAB. Вось меня, напрыклад, 4 ці 5 разоў уже за ACAB судзілі, да? Хто ведае, эта аббрэвіатура, значыць, all cops are bastards, усе менты ублюдкі. Вось. Гэта такая субкультурная фішачка, там, футбольных фанатаў, там, панкаў всякіх, да? Якую, насамрэч, да таго, як яе унеслі ў спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў, яе ніхто не ведаў. А менты яе унеслі, бо яны пакрыўдзіліся, понимаете, они не хочуць, каб на сценах пісалі ACAB. Унеслі, і все адразу сталі гэта ведаць. Дык вось, так, пра што я казаў, адцягнулся. Ну вось, улада нам говорит, мы приймаем закон, пісаць ACAB незаконна, а мы берем і просто яго не выконваем. Мы просто берем і паўсюль пішем ACAB. Такім чынам, гэты закон, што он ёсць, што яго няма, неважна. Усе законы маюць сэнс, толькі калі яны выконваюцца. Ва ўсіх астатніх выпадках гэтыя законы, гэта просто фарба на паперы. Усё, гэта чарнілы на паперы і больш нічога. Разумееце? І вось наша мэта, менавіта так, як мы можам адмяняць любы закон, просто яму в адкрыту не падпарадкоўваючыся. І калі колькасць людзей, якія не падпарадкоўваюцца, пераходзяць некую крытычную масу, гэта, па-перша, робіцца даволі бяспечна для ўсіх. То бок, цябе не пасадзяць, не закрыюць. Могуць 1, 2, 3 закрыць, але не 100 чалавек закроюць за ACAB. Гэта відавочна. Як і з гэтым фільмам нехта. Сколькі яго рэпостнулі? 1000 чалавек. А я ведаю толькі 2 выпадкі, калі за яго кагосьці прыцягвалі. Тое ж самае з маім флешмобам. В нём прыняло ўдзел, плюс-мінус, я не памятаю дакладна, каля 40 чалавек. Толькі на 6 склалі адміністратыўныя пратаколы. І толькі 2 асудзілі. Гэта мяне і яшчэ аднаго. Вось і лічыце, прапорцыя 6:40. Да, хаця там людзі рэальна рэпосцілі экстрэмізм, рэпосцілі хэштэг «Я экстрэміст». Такім чынам, як бы расказваючы ўсю гэту історыю, я вас таксама заклікаю, калі ёсць жаданне далучацца да гэтага флешмобу. Вы можете просто забіць хэштэг «Я экстрэміст» па-расійску ці па-беларуску. Вось. І у меня такія налепачкі ёсць выдатныя. Іх можна налепіць куды загодна. Каму цікава, напішыце мне ў Тэлеграм ці яшчэ ў Інстаграм ці яшчэ кудысь. Вось. Лепіце налепкі, пішыце там слон, ACAB, рэпосціце ўсё забароненае, любое, да, там. Галоўнае, сапроваждаеце хэштэгам уся. Хочаце, сфоткайся з чымсьці забароненым. Да просто напішыце, даже можете нічого не забаронець, просто напішыце ў себе ў соцсетках, што вы супраць этого закона. І паставце хэштэг. Там людзі ўжо і вышыўкі рабілі «Я экстрэміст», і песні складалі, там гурт «Не варта», Магілёўскі там напісаў песню. Прысвячалі, як бы, палітзвязням і іншымі суправаджалі гэта як бы хэштэгам «Я экстрэміст». Карацей, да, людзі па-рознаму крэатывілі, і вы таксама крэатыўце, і такім чынам усе законы, якія нам не падабаюцца, асабліва законы, якія абмяжоўваюць нашу свабоду слова, зможам адмяніць сваім прямым дзеяннем, явочным порядком. Не просить кого-то: ой, пожалуйста, отмените закон, это очень плохо, вы там нарушаете наши права. Да не прислушиваются они, им насрать. Покуль ты не пачнешь дзейнічаць, не скажешь у адкрытую: я ваш закон не выконваю, потому что я его не признаю. Яны да вас не прислухаюцца. Вось, таму далучайцеся да флешмобу, чытайце спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў і каб лепей разумець, якая у нас дэбільная дзяржава і якая сатрапская ўлада. Вось, зараз па гэтай частцы ўсё. Калі ёсць пытанні, пішыце, зараз пагляджу чацік і буду адказваць на ваши пытанні. Ух, ни хрена себе. Так, довольно много народу, 69 человек. Так. Чорная гарбата ці зеленая с цукром? Чорная без цукра. Бо моцную гарбату с цукром это ухо, ей можно и... Да, забудься сказать, сябры, кто глядит стрим, калі ласка, не забудьтеся лайк поставить, просто вы паспрыяеце таму, каб гэты стрим побачыла поболей народу. Ці будзе Майдан у гэтым годзе? Ніхто не ведае. І я не ведаю, я не буду хлусіць. Скажем так, у гэтым годзе верагоднасць гэтага большая, чым звычайна. Это я могу сказать дакладна.
Так. Артем Певцевич, коктейли Молотова – единственный выход в нашей ситуации. Ну, ведаеце, я нічога супраць коктейляў Молотова не имею, да, но звычайна вось людзі, якія так пішуць, яны ў рэальнасці не кідаюць коктейлі Молотова. А калі вы зберэцеся, ну, кідаць іх, да, так вы не пішыце такое ў чатах, разумееце? Ці будуць відэа пра Польшу? Так, відэа адно будзе у чэрвені месяцы. Калі я здам усе экзамены, як бы закончу сваю зірувку, ну, это я просто зараз навучаюся ў Польшчы на моўных курсах для того, каб паступаць далей на магістратуру. Але паколькі у нас там каранцін, усё пазакрывалі, то я прыехаў назад у Мінск. Прыехаў і ў першыя ж 10 дзён 2 разы мяне фактычна затрымалі. Так. Цыцкі гэта экстрэмальна, да. Так. На вашу думку, што з будучых кандыдатаў, ну, напэўна, хто, да? Хто з будучых кандыдатаў мае найбольш шансаў перамагчы узурпатара? Я лічу, што гэты узурпатар, ён не будзе пераможаны на выбарах. Ну, нават няма чым аб гэтым марыць. Ён будзе пераможаны толькі на вуліцы і не адным нейкім кандыдатам, а супольнымі высілкамі грамадзянскай супольнасці. Эти паблікі былі в 2014-м, вот оттуда ноги растут. Трэба праверыць, я думаю, хутчэй за ўсё былі, але што яны там нешта посцілі в 2014-м, каб іх заблочылі ў 2020-м? Вельмі дзіўна. Дык наколькі зразумеў, Северынец не будзе рэгістравацца, ці ўсё ж такі будзе. Шчыра кажучы, я не сачу за прэзідэнцкай кар'ерай Северынца, таму не магу вам сказаць. Ну, наколькі я разумею, то не будзе. Так, братишка, Мікола, твоя матка сапраўды рэчы Дораць Рудабельскай паказуся, ці гэта прыкол? Не, гэта праўда. Так. Назіраю зараз спробу КДБ зачысціць тэлеграм-каналы. Няма спробы КДБ зачысціць тэлеграм-каналы, таму што калі б яна была, яна б выглядала зусім па-іншаму. Нічога яны не зачысцяць. Гэта ўсё фуфел. Ну, як бы, яны могуць зачысціць пэўны сегмент. Па-першае, вялікая частка там гэтых тэлеграмшчыкаў, яна сядзіць за мяжой. Па-другое, тэлеграм дазваляе больш-менш захоўваць ананімнасць, калі ты сам там не дурак, да, не палішся. Ну, вось мой тэлеграм не ананімны, да, там мяне можна зачысціць у любы момант. Аднак большасць каналаў, няма спробы, паверце. Нават зараз я буду яшчэ вось якраз потым казаць аб гэта, няма зараз яшчэ такой зачысткі, ведаеце, што прям зачыстка. Гэта па мерках нашай дзяржавы яшчэ рэпрэсіі лайт. Так. Што думаеце пра тое, што сваю кандыдатуру высунуў Валерый Цыпкала? Ну, я ўжо казаў, Валерый Цыпкала, пакуль што я схіляюсь да той версіі, што гэта такі, ведаеце, Гайдукевіч для айцішнікаў. То бок, гэта кандыдат-спойлер, відавочна, гэта не той чалавек, які пряма хоча пайсці і перамагаць Луку, да? Чаму я ўжо растлумачыў там, ну, калі што, зараз я скіну спасылку на свой тэлеграм, просто, ведаеце, я там здаравенны пост аб гэтым напісаў і не хацелася б паўтарацца, але зараз я спасылку. Вось, гэта мой тэлеграм, там, да, падпішыцеся, хто не падпісаўся яшчэ, там я кажу непасрэдна падрабязна пра Цыпкала, хто ён такі, чаму я лічу, што ён спойлер. Аднак, ведаеце, у мяне другая версія з'явілася, як я паглядзеў пальчыца ўсё учора, ён высунуў такую версію, што, маўляў, гэта можа быць не спойлер, ён ідзе ад сябе, але ён не мае планаў аж напрама ісці на выбары, каб перамагаць Луку. Да, то бок, таму што ён чалавек сістэмы, ён выдатна разумее, што гэты шлях яго вельмі хутка прывядзе ў турму. Проста ён рыпнуцца не ўспее, ён адразу сядзе, да? Таму што ён на кожнага дзяржчыноўніка высокага рангу, на кожнага чалавека, які з Лукой ад пачатку, а Цыпкала з Лукой ад пачатку, і не толькі. Вось такая вось папка кампрамата. Вось такая, а можа і больш. І як толькі яны пачынаюць нейкія рухі ў бок нелаяльнасці, адразу едуць на амерыканку.
І Цепкало ўсё так выдатна разумее, я не думаю, што ён хоча на амерыканку. Я не думаю, што ён такой дэбіл, што ён думае, што зараз ён прыйдзе на выбары, і ему Ермошына шчыра палічаць галасы, ён пераможа Лукашенко і стане прэзідэнтам. Ну, это трэба быць проста касманаўтам, проста чалавекам з іншай планеты, не з Беларусі, каб так думаць. І таму я падаецца, все ж таки гэта такі прасунуты спойлер, і дзяржава была вымушана пайсці на такую рызыкоўную гульню, взять спойлера больш прасунутага, больш харызматычнага, больш рэзка крытыкуючага ўладу, чымсьці звычайны Хайдукевіч, Лаховіч, там і прочее, это шушера. Вось. Я думаю, яна пад пагрозай такой рызыкі пад пагрозай крызіса пайшла на такую вось рызыку. Мне гэта падаецца найбольш верагодным. Так. Добрый вечер. Хуис Сергей Тихановский. Кто его финансирует, на кого он работает? Предприниматель и что он предпринимает? Вось зараз пробую гэта буду говорить. Гэта будет другая частка нашего стрима. Вось літаральна сканчаю адказы на пытанне и пойдем про Тихановского. Вы падтрымаеце агульнанацыянальны страйк. Ну, гэта класная ідэя. Я двума руками за агульнанацыянальны страйк. Это вельмі правильно. Але я яго могу падтрымаць только информационно. Я работаю так удаленно. Я де-факто фрилансер, да, я не хожу в офис. Таму мне мой страйк у чым будзе заключацца? Што, інтэрнэт сабе адключыць ці што? Але так ідэя добрая. Как ты относишься к идее учредительного собрания ТВ Мацкевича? Ну, яна мне не подыходит по идеологичных причинах, да, я не хочу переучреждать эту державу, да, там, переучреждать эти институты прыгнёты, я, наоборот, хочу их отменить, да, и заменить демократичными институтами, институтами самокіравання. Я лічу, что ўлада мусіць быць, наоборот, децентрализованная, не трэба там объявлять некую там, ну, я, шчыра кажучы, не читал вельмі великие там все тексты Мацкевича про учредительное собрание, але як я себе гэта уяўляю, он хоча ён хоча як бы пераўсталяваць беларускую дзяржаву, зрабіць як бы новыя органы ўлады, да, там прыкладна такія ж па структуры як папярэднія, але як бы больш па лекалах ліберальнай дэмакратыі. Я лічу, што гэта не патрэбна, патрэбнае радыкальнае пераразмеркаванне улады і уласнасці, то бок улада должна перайсці да дэмакратычных інстытутаў, якія б будаваліся найперш па прынцыпах прамой дэмакратыі, да, то бок гэта рэферэндумы, сходы, дэцэнтралізацыя абавязкова мусіць быць. Вось, там, дзе неабходна, можна там абіраць нейкіх дэлегатаў, да, то бок гэта была як бы федэрацыя камун нейкіх, да, федэрацыя супольнасцяў. Тое ж самае і з маёмасцю, то бок я прыхільнік таго, каб маёмасць таксама кіравалася агульна дэмакратычнымі інстытутамі, то бок гэта могуць быць зноў тыя ж органы самакіравання, альбо кааператывы. То бок маёмасць ні ў якім разе там асабліва буйная маёмасць, ад якой залежыць там лёс краіны, лёс гарадоў, не мусіць знаходзіцца ў руках адзіных людзей, якія прыносяць і прыносіць прыбытак толькі ім. Я як бы за планавую эканоміку, аднак яна мусіць быць дэмакратычная, дэцэнтралізаваная, да, не такая, як у Савецкім Саюзе. Ну, ось. Ну, але элементы рынка таксама мусяць прысутнічаць, да, там на такіх на базовых узроўнях. Фух, ну это отдельная тема, да, там мой проект, ну не мой, конечно, анархістскі проект будучыні. Вось. І, ну, да, і, конечно, з учредительным собранием Мацкевича гэта, напэўна, мала мае агульнага, аднак мне падаецца у агульным, як бы, ход думак Мацкевича, тое, як ён разважае, тое, як ён аналізуе, вельмі грамотны чалавек. І я думаю, мы з ім правядзем стрым да выбараў супольны. Стас Верцінскі, ты добрый чалавек. Ну, ведаеце, я ж не буду, ніхто пра сябе не кажа, як бы, добра, гэта не сціпла і не аб'ектыўна будзе. Я магу сесть расказаць, якой я класны пацан. Ну, все ж пра сябе думаюць. Ніхто ж не лічыць, што он лох, правильно? Ось. Ну, людзі кажуць, многія, што я добры чалавек, так. Але некаторыя кажуць, што наадварот я злы. Як ацэньваеш сітуацыю з супрацьстаяннем ідэалогіі Беларусі і Расіі, чырвоныя супраць белых? І што гэта можа перацічь? Не зусім зразумеў гэтае пытанне. Супрацьстаяннем ідэалогіі Беларусі і Расіі, але у Беларусі няма ідэалогіі. Разумееце, у нас няма дзяржаўнай ідэалогіі, а ў Расіі яна ёсць. У іх ідэалогія рускага міра, рускага шавінізму. Свая ідэалогія сваёй гісторыі, сваім пантеонам герояў, сваім мінуўшчынай, там, і, магчыма, на жаль, будучыняй, да? Не зусім разумею пытанне.
Ты кто такой? Кому это было адресовано питание? Как думаешь, почему праймерис отказались участвовать? Ну, зразумела, подождите, хто адказаў? У праймерис? Не зусім зразумеў пытанне. Я ведаю толькі, што як бы там, па-мойму, не адбыліся, і хтосьці там кудысьці прагаласаваў. Хаця я нават так, я настолькі фуфлом лічу гэтыя выбары, што я нават чалавек, які там у беларускай палітыцы з галавой, я нават не сачу за гэтымі праймерис, разумееце? Так, вон, стужцы нешта патрапілася, сказаў і забыўся. Так. Все, на ўсе пытанні адказаў. Зараз даўгачаканы Мацкевіч, пра якога мяне усе так пыталіся і, ў прынцыпе, у гонар якога мне названы стрым. Так. Чаму я ўвогуле вырашыў, што я магу на гэтую тэму выказвацца? Справа ў тым, сябры, што я не лічу себя там каким-то мега-рэвалюцыянерам, да, там, мега там, крутым пратэстоўцам, аднак жа я на сваім жыцці застаў як мінімум 3 спробы змяніць уладу Беларусі шляхам рэвалюцыі праз вуліцу. Ну, давайте называць рэчы сваімі імёнамі, да, гэта рэвалюцыя. Першая гэта ў 2006 годзе. Я паўдзельнічаў, быў яшчэ малы, тады мне было 17 год, паўдзельнічаў мінімальна. Другая ў 2010 годзе. Я яе застаў, але тады я сядзеў у турме. Я як бы ўжо быў у СІЗА і удзельнічаць ні ў чым не мог. І трэця гэта ў 2017 годзе, да, калі былі дармаедскія пратэсты, я удзельнічаў напоўніцу. Ну, яшчэ возьмем 11 год, напэўна, ось эта рэвалюцыя пра сацыяльныя сеці, нават 4, да, нават не 3, 4 будзе правильна сказаць. І ўсе яны па той ці іншай прычыне праваліліся. Аб чым гэта кажа, як па мне? Гэта кажа аб тым, што калі мы і праваліліся не проста так, а з нармальнымі такімі ахвярамі. Тысячы людзей былі збітыя, селі на суткі, дзесяткі селі па крыміналцы. У кагосьці разбурылася сям'я, у кагосьці выгналі з працы, кагосьці выгналі з універа. Тысячы людзей эмігравалі. Тысячы, разумееце? Беларусь пазбавілася рэальна разумных, актыўных людзей у выніку гэтага. І аб чым гэта кажа? Што калі ты муціш нешта новае, да? Ну, то бок, ізноў выходзіш і кажаш, все, мы ідём свергаць Лукашэнку. Ты мусіш рэальна просто дасканала да мікракрупіцы прааналізаваць досвед усіх, хто быў да цябе. Усіх вось гэтых 4, як мінімум 4 выпадкаў, насамрэч іх было больш, да, там, згадайце, там, 96 год, да, там, 99. Як мінімум ты мусіш гэта прааналізаваць і прадаставіць сабе і астатнім рэальнае абгрунтаванне, чаму ў гэты раз усё будзе па-новаму. І ведаеце, што ў Ціхановская гэтага не пабачыў. Зараз па пунктах. Я не ставлю, каб вы зразумелі, я не ставлю сабе, ну, ось тут, напэўна, 93 чалавекі глядзіць, гэта вельмі крута. Бо максімум у меня заўсёды на стрымах быў 35 чалавек. Максімальнае число было. Я не ставлю мэты кагосьці, груба кажучы, засраць, да? Я не ставлю мэты зараз засраць Ціхановскага ці расказаць, што ён кепскі чалавек. Ці нават сказаць, што за ім не трэба ісці. Калі мяне глядзяць там прыхільніка Ціхановскага, паверце, у меня, як бы я ўсім жадаю добра, я нават Ціхановская, если ёй атрымаецца, ну, скінуць тарака на клас, да, малайчына. Аднак я рэальна бачу памылкі, і я не магу маўчаць, да, таму што, ну, я як бы занимаюсь уся ў галаве аналізам увесь час, і я таксама шмат у чым удзельнічаў, і нармальна адсядзеў за нейкія неўдалыя спробы прасунуць свой праект рэвалюцыі, скажем так. І вось якія памылкі. Першае – это адсутнасць стратэгіі. Это тое, пра што я казаў вышэй. То бок, у цябе мусіць быць штаб, не ведаю, ёсць он у Ціхановскага ці не, ну, мне складана сказаць, я там не настолькі блізка да яго. І ты мусіш разумець, так, я зараз раблю то і то. Улада рэагуе так, значыцца, я раблю наступным чынам. Улада рэагуюць вот так, значыцца, я гэтак раблю. Калі нас всіх прымаюць, значыцца, у ход уступае план Б. Калі не прымае, іду далей. Калі мяне арыштоўваюць, такое ажна проста мусіць пралічыць усе магчымыя сцэнары развіцця падзеяў. Гэта было? Я не бачу. Я вельмі сумняваюся, што гэта было. Пытанне, а што ты будзеш рабіць, калі не станеш прэзідэнтам? Калі ўлада пачне твой пратэст, вот ты падняў людзей, добра. Ты падняў людзей, але
улада выставіла супраць цябе ўзброеную сілу, відавочна нероўную, неадэкватную. Што ты будзеш рабіць? Як ты будзеш спраўляцца з узброенай сілай? І гэты адказ мусіць быць не толькі ў самога Ціхановскага, а як мінімум у ягоных бліжэйшых паплечнікаў. Я ўжо не кажу пра астатнія масы. Ён можа сказаць, вось супраць нас выставляюць роту ОМОНа, што мы далей? Ці мы з імі б'емся, ці мы расходзімся па дамах, ці мы робім агульнанацыянальны страйк. Што? Я гэтага не бачу. Я бачу што? Паехаў, даў всем выказацца, все пакричалі: «О, стоп таракан, долой! Лука там козел», и так далее. Ну, выдатно, ну, окей. Далее что? Выходим, протестуем. Вышли, всех свинтили. Что далее? И в выніку я назираю ту ж картину, плюс-мінус з рознымі нюансамі, якая адбывалася, ужо вось я пералічыў толькі на маіх вачах 4 разы. Разумееце? Вось, в принципе, и на самом деле, как вы разумели, не один Ціхановскі гэтым грашыць. Вось паглядзім Статкевіча, да? Вось ягоная стратегія на гэтыя выборы. Мы там раскручиваем, мы робім там 1000 фейковых кандыдатаў у прэзідэнты, да? Яны там варушаць народ, падбухторваюць, робяць там пікеты па месцах, а потым мы збіраем мінскую фінальную плошчу и типу, і вось мы сабралі людзей, і ўсё, Лукашенко сыходзіць. Я вось глядзеў абрыўкі там некаторыя ягоных стрымаў, і я так зразумею, што вось, ну я зараз пра Статкевіча, да, што яго стратэгія такая, што мы выходзім, і менты адказваюцца нас разганяць, потому што нас шмат. І ўсё, Лукашенко, ягоная вертыкаль ад яго адмаўляецца, ягоная вертыкаль яму здраджвае, пераходзіць на бок народа і вносіць мяне ў прэзідэнцкае крэсла адразу. Скажите, а з чаго раптам менты адмовяцца ваяваць за Лукашенко? З чаго раптам Статкевіч вырашыў, што калі іх будзе 100 000, то менты адмовяцца? Ну вось, чаму ён так вырашыў? Што яго ўжо з Балабай, ці там з Барсуковым дамоўленасць падпісаная? Ці там ён падкупіў ужо камандзіра спецназа? Не думаю. Так чаму ён вырашыў, што гэта будзе так? Што ў гэты раз будзе па-іншаму? Ну і мне ось гэта вось такая, я не ведаю, ну, у наіўнасці я не магу Міколу Статкевіча это самае абвінаваціць. Ён рэальна далёка не дурны чалавек, і я таму не разумею, адкуль у яго гэты неабгрунтаваны аптымізм, што вось мы выйдзем, там Запад націсне на Лукашенко, Западу далейшы увогуле насраць. Паглядзіце, вось зараз 100 чалавек затрыманыя былі, Запад ні слова не вякнуў, потому што они все занятыя сваімі справамі. Дык вось, Запад націсне на Лукашенко, і ён сыдзе. Ну, папярэднія разы гэтага не адбылося. Чаму? Аб'ясніце мне, калі ласка, гэта мусіць адбыцца зараз. Вось. Такім чынам, першая памылка, это Ціхановская, я не бачу уцямнай, нармальнай, адэкватнай стратэгіі. Так, там ужо куча каментараў. Ну ладно, сябры, я адкажу троху пазней. Давайте я уже пробегуся по всем пунктам, бо інакше это будет супер долго. Это первая помылка. Другая. Ну и... Да, ладно. Другая. Наколькі я бачу, наколькі я могу судзіць, Ціхановскі не падрыхтаваў сваіх людзей, свой актыў. То бок, у меня такое ўражанне, што ён укінуў у топку непадрыхтаваных людзей. Абсолютно. Чаму? Я больш чым упэўнены, што большасць затрыманых пападпісвалі пратаколы аб тым, што яны лаяліся матам, удзельнічалі ў несанкцыянаваным мерапрыемстве. Гэтага рабіць ні ў якім выпадку нельга. Мусара, обычно, вось хто тут не ведае з гэтых, да, 106 чалавек, якія зараз глядзяць, хто не ведае, вы мусіце разумець, што калі вы трапляеце ў мусарню там на несанкцыянаваны пікет, яшчэ нешта, у большасці выпадках, не заўсёды, але вельмі часта, вам ставяць дылему. Вот тебе протокол, что ты там ругалася матам, ці удзельнічаў у несанкцыянаваным пікетаванні, ты яго падпісваеш, ідзеш домой да суда. Не падпісваеш, едзеш на Акрэсціна да суда. І, на жаль, 80% людзей падпісваюць, гэтыя пратаколы. І вельмі часта, не скажу, што заўсёды, але вельмі часта мусара іх падманваюць. І ўсё роўна ты едзеш у ічу да суда. Разумееце, мало таго, што ты пагаджаешся з тым, чаго ты не рабіў, ты з гэтай сістэме як бы падыгрываеш, так ты яшчэ і, ну, як бы цябе яшчэ і кідаюць, да, там, як лаха. Просто, каб вы разумелі, падпісваць пратаколы ні ў якім выпадку нельга. Анархісты, дарэчы, не падпісваюць пратакол, за што іх вось адна з прычын, чаму іх менты не любяць, да. Такім чынам, я не бачу, каб Ціхановскі гэтаму вучыў людзей. І яшчэ важны момант, што потым ты ў судзе
Не докажешь, что ой, ну мне угрожали, ой, ну мне сказали, подписал протокол, до свидания. Ты позбавляешься нават эфемерной, нават вот такой вось магчымасці аспрэчыць у суде это рашэнне. Больш за тое, калі гэтая ўлада урэшце скінецца, да, и ты пойдешь с этими протоколами потребовать компенсации, если скажут, постой, братан, ты сам подписал протокол, написал, твоя подпись, со моих слов записано верно, мной прочитано, твоя, лаюся матом, лаюся, все, иди гуляй, разумеешь, а коли ты не подписал протокол, и об адмове от подписи у их ставится там двое понятых подписи, то это зусім іншая справа, разумеете? Ну, як бы ты уже можешь патрабаваць рэальна кампенсацыі і ў міжнародных структурах, да, бо мы разумеем, раней ці пазней все гэта прыйдзе ў свой час. Вось. Ці праводзіў Ціхановскі інструктаж сваім прыхільнікам аб тым, як весці сябе пры затрыманні у ІЧУ, у ізалятары часовага ўтрымання? Наколькі я ведаю, наколькі я вывучыў пытанне, не. А гэта першае, што трэба казаць людзям, калі ты іх заклікаеш парушаць закон. Калі ты кажаш людзям, выходь на вуліцу, ну зразумела, што іх будзе затрымліваць. Не сёння, дык заўтра. Ці вы што, спадзяваліся, што вы сабраліся там на ўзбярэжжы раз, другі, трэці, да, і вас ніхто не будзе чапаць? Ну зразумела ж было, што раней ці пазней гэта пачнецца. Вы реально думалі, што, ну я не ведаю, Ціхановскі ці хто думаў, што не пачнуць прымаць? Да відавочна ж было, што пачнуць. Ну не можа лідер быць такі, як бы, ну, безадказны. Так чаму не было інструктажам людзям? Чаму не было... Ну, ось разумееце, ты трапляеш у ІЧУ, цябе шукаюць родныя, абзваніваюцца, перадачы, шмеледачы, там, лісты, яшчэ нешта. Ужо твае родныя мусяць быць да гэтага падрыхтаваны. Ужо яны мусяць ведаць тэлефоны ІЧУ, куды русаў, куды цябе павязуць, куды, што цябе можна у ізалятар перадаваць, што нельга, і ўсё астатняе. Вось чаму я не кажу, што толькі гэта трэба было казаць. Зразумела, што калі ты сабраў вакруг сябе людзей, і замест там, ну, абмеркавання чагосьці кажаш ім толькі так, короче, вас тут всех скоро примут, давайте собирайтесь, да, там, ну, зразумела, ну, ніхто на наступны раз просто не прыйдзе да цябе. Аднак жа яго ж там куча каналаў, куча сваіх там этих самых. Да неужо нельга людзям праінструктаваць? Колькі ўжо праваабаронцы выпусцілі этих інструкцый? Не надо нічога выдумываць, прыдумляць. Усё гатовае ёсць. Уже пакаленне людзей, якія на гэтым акрэсціны уже адпаліравалі все нары просто сваім целам, разумееце? Неужо нельга ў іх взяць гэты досвед і навучыць сваіх людзей? А зараз людзі там, ну, зараз іхнія родныя там у шоку, да, у неведении полным, что, як рабіць. Правооборонцы их не могут найти, потому что никто не додумался позвонить правооборонцам, разумеется. Все думали, ну, я не ведаю, что они думали, короче. Ой, я уже, блин, расхваляваўся просто. До такой ступени просто подгорает гэтага. Что, разумеется, ладно, это было, трэба что-то новое выдумлять. Так это все уже 100 разов придуманное. Вы что, первые, кто сидит, блин, на этом, кого садить на это акрэсціна, ці у іншае? Вось. Далей, гэта ўсё другі пункт пра непадрыхтаваных людзей. Я не бачу, каб ён імкнуўся стварыць між людзьмі устойлівыя сацыяльныя сувязі. То бок людзі 1-2 разы сябе пабачылі, адзін аднаго там на ўзбярэжжы ці яшчэ нехта пагавалілі, паскардзіліся, як усё хрэнова, і разышліся да наступнага сходу. Я лічу, гэта неправільна. Мусіць быць нейкае пазітыўнае дзеянне, акрамя бурлення гэтага ў чацікаў і расказаў, які кепскі рэжым. І так усе мы ведаем, што ён кепскі. Такія супольнасці, яны нестабільныя, бо іх нічога не аб'ядноўвае. І, адпаведна, людзі, якія адзін аднаго не ведаюць, яны будуць з меншым імпэтам адзін аднаму дапамагаць. А ў яго быў час. Яго колькі, ну, добры год ён стварае сваю эту краіну для жыцця, да? І чаму было гэта не зрабіць? Вось у него чат там у него там куча рэгіянальных чатаў. Чаму не рабіць сустрэчы людзей там да на кватэрах? Просто сядзець, абмяркоўваць нешта. Не ведаю, піць там гарбату разам, да? Хадзіць там, рабіць штосьці непалітычнае, там, прыбіраць смецце разам, не ведаю, там, раздаваць штосьці бездомным, валанцёрыць, да? Вось зараз вот это ковидовская, калі ласка, праявіце сябе, вось вашыя супольнасці па месцах. Это не віна людзей, конечно ж. Это віна Ціхановскага, што ён як бы гэта не падказаў. Ну, можа, нават не віна, я неправільна выразіўся, недапрацоўка, скажем так. Чаму гэта не было зроблена? І зараз гэтыя людзі, іх нічога не аб'ядноўвае між сабой. І нішто не замінае ментам вось гэтыя супольнасці разбіць, таму што яны нестабільныя. Вось. Да, і я не кажу, што гэтыя там
там зборы смецця ці там дапамогу бездомным, што гэта мусіць замяніць выхады на плошчу. Не, гэта проста мусіць людзей аб'яднаць нефармальна і тым самым зрабіць іх супольнасці, нават калі кагосьці з іх прымуць, кагосьці выганяць з працы, а супольнасць-то застанецца і сёння, і праз год, і праз два, да, там это людзі, да якіх можна звярнуцца заўсёды за дапамогай, якія падзеляцца інфой, там забяруць. Вось на такіх вось лакальных супольнасцях заўсёды строятся все нормальные рэвалюцыі. Далей, по поводу непадрыхтаваных людзей, это ўсё той же пункт. Вось я паглядзеў стрым з Немігі, я просто взялся за галаву. Блин, это так крыўдна было глядзець. Людзі реально не ведаюць, што рабіць. Вось няма Ціханаўскага, і яны, ну, пакуль яны сарыентызаваліся, каб нешта пакрычаць, пакуль яны раздупліліся, как там пайсці разам у адзін бок, а то спачатку все адзін бок, потом ой не, а што мы идём? Там быў момент такі смешны, все шлі за сырым котом. І все думалі, што ён тыпу лідар, раз ён з камеры, раз ён гаворыць шмат, то ён галоўны. І людзі, разумееце, інстынктыўна шукаюць сябе вось гэтага лідара, да, якому можна падпарадкавацца, якому даць каманду. Магчыма, гэта не памылка Ціханаўскага, бо наколькі я ведаю, ён на стрымах вельмі часта казаў там пра самаарганізацыю там і ўсё такое, шмат кажа пра месцнае самакіраванне, за гэта яму лайк, тут ён малайчына. Аднак вось гэта проста факт, які я заўважыў. І людзям трэба было ось так прама казаць: ребяты, калі мяне закрыюць, абярыце з вашага так, там шэрагаў людзей чалавека, які можа мяне замяніць. Калі яго закрыюць, абярыце новага, яго новага. Не бойцеся самі быць лідарамі. У ідэале кожны мусіць умець быць лідарам. І тады наша супольнасць будзе ўстойлівая. Вось. Ну і такім чынам все это прыводзіць да таго, што вось гэтыя супольнасці, да, не ўстойлівыя. Яны уязвімыя перад рэпрэсіямі, перад правакацыямі. Дарэчы, наконт правакацыі, такі цікавы момант. Зараз пакажу вам. Правакацыі ўжо пачаліся ў чаціках Ціханаўскага. Ёсць інфа, што якабы адзін чат быў захвачен. Так, это не то. Зараз я вам пакажу. Адзін чат нібыта быў захоплены. Ой, не тое, блин. Секу. Захоплены типу мусорами. Ось. Ось. Ну ось, глядзіце, это, по-моему, Магілёўскі ці які чат, да, там хто, да, Магілёўскі, хто быў з... Хто ў чаціку, можаце нешта новае сказаць на гэтай нагоды, што прыйшлося чувакам нават ствараць новы чат, бо адмін той аказаўся нейкі стрёмны, ён адмовіўся любую інфу пра сябе прадастаўляць, пачаў там что-то відавочна хлусіць. Друзья, старый чатик захвачен пособником таракана Богданчиком. Пользуясь моментом, пока Сергей ВВС уносит деструктив на наши ряды, переезжаем из старого чатика. Пособник таракана. Я так рогатал с этой фразы. Вот реально, эти вот ціханаўцы, да, яны стварылі такую свою цікавую, свой уже лексікон, там, да, ноу пасаран, стоп таракан, пособнік таракана, адразу такія асацыяцыі смешныя. Ну, малайцы, нешта свежае хоць. Вось, і, ну, то бок, это я да таго кажу, што людзі робяцца ўразлівымі перад рознага кшталту правакацыямі. Чаму? Таму што не таму, што людзі кепскія, зразумела, гэта ўсё публіка новая, яны нікуды ніколі не хадзілі, таму львіная доля адказнасці тут ляжыць на Ціханаўскім. Ён мусіў абвучыць людзей, і гэты сцэнар таксама мусілі прадказаць. Я ж маўчу пра тое, што, начальнікам чата, ну, адмінам, паставілі нейкага, стрёмнага чалавека, які аказаўся там мусарам. Ну, ладно, это не моя справа, гэта ім самім, тыпу, выграбаць за гэта. Вось. Ну і трэці момант, зараз уже, сябры, пачакайце, я раскажу гэты трэці момант, і потым будзем мы з вами стасавацца, адказваць на пытанні ў чаціку, просто каб не перарывацца. Трэці момант, галоўная, да, мусіць галоўная праблема Ціханаўскага, што ў ім найбольш вось мяне асабіста напружвае, гэта тое, што ён не супрацоўнічае з іншымі блогерамі і палітычнымі сіламі і СМІ, і нават праваабаронцамі. Глядзіце, ребята, у нас реально цяжкі аўтарытарызм. У нас складаны, і ён вельмі устойлівы. Ён за 26 год выбудаваў свае ўласныя інстытуты рэпрэсіўныя,
І такі яны, ведаеце, шматгранныя, яны не простыя, яны не такія, все, як вам падаецца, тупыя мусара, якія нічога не ўмеюць. Да, у іх ёсць свае недахопы, яны далёка не ўсё сильна. Аднак, паверце, гэтая сістэма на вельмі шмат набралася досведа. Я ж казаў, колькі было неўдалых спробаў рэвалюцыі, і не на каждой спробе яны вучацца. Мы не вучымся, разумееце, мы, грамадзянская супольнасць, ну, гледзячы па Ціхановскаму, я бачу, што наступаюць на адны і тыя ж граблі, а яны вучацца. Так калі мы такія, разумныя, чаму яны дагэтуль ва ўладзе? Ну ладно, это адступленне. Дык вось, на гэты моцны, складаны, шматгранны і суворы, насамрэч, аўтарытарызм нельга наступаць без належнай падрыхтоўкі. Трэба супрацоўнічаць з усімі. Трэба аб'ядноўвацца з усімі. Ніколі высілкамі аднога Ціхановскага не будзе зрынута гэты ўрад. Ён, відаць, гэтага не разумеў. Ён думаў. І ён палез на гэту амбразуру адзін і са сваімі прыхільнікамі. Ён... Гэта была фактычна... Ну, давайте зноў жа будзем называць рэчы сваімі імёнамі. Гэта была зноў жа заяўка на рэвалюцыю, да? Заяўка на то, што зараз па ўсіх гарадах выйдуць, сітуацыя выйдзе з-пад кантроля і Ціхановскі стане прэзідэнтам. Я не думаю, што яго думка была, ой, зараз чуть-чуть раскачаю і закончу. Нет, у яго была думка, што все зараз пойдзе як снежны ком. Яно, канешне ж, не пайшло, і яно не магло пайсці па прычынах, якія я азначыў вышэй. Яшчэ і таму, гэта трэцяя ўжо прычына, да, што масавасць дасягаецца толькі праз супрацу ўсей грамадзянскай супольнасці. Акрамя таго, нават сваіх прыхільнікаў ён не мабілізаваў у належнай меры. Ну, колькі па ўсёй краіне выйшла за гэтыя тыдні? Ну, допустим, 1000 чалавек. Допустим, гэта максімум, ну, просто такі касмічны максімум. А колькі стрымы глядзяць? Па 10-20 тысяч чалавек. 150 тысяч подписчикаў. Вы уяўляеце сабе? Вось давайте паглядзім сітуацыю Гомеля, напрыклад. 120 тысяч подписчикаў, з іх, ну, 1020 толькі ў Гомеля, ну, гатовы паспрачацца, да? Возьмем там Мінску болей, да, там па рэгіёнах, тра-та-та. 20 тысяч у Мінску, ну, ось, можна зуб даваць, як кажу, да? А колькі на плошчы было? Я рэальна ўзяў відос, падлічыў, налічыў 40 чалавек. Зараз я вам включу відос. Нарэчы, я выразаў кавалак гэтага стрыма, ён мне вельмі спадабаўся, вельмі натхняльны, класны. І зноў жа паўтаруся, рэспект людзям, якія прыйшлі, малацы. Вы робіце тое, што большасць баіцца рабіць. Зараз паглядзім гэты кавалачак. Стоп, таракан! Стоп! Ну, ой, бачыце, 40 чалавек, да, выйшлі, пакрычалі класна, падтрымліваю. Аднак, колькі людзей глядзіць Ціхановскага стрыму толькі ў Гомеля? Ну, вось я кажу, як мінімум, гэта 20 тысяч чалавек. Это кажа аб тым, што 40 з 20 тысяч ён не змог мабілізаваць не тое, што палову, нават 1/10 са сваёй аўдыторыі. Гэта кажа, ну, чаму не змог, гэта ўжо іншае пытанне. Я ўжо не буду зараз гэта ўсё разбіраць. Так, што казаць нават пра нават не буду казаць пра ягоную аўдыторыю. Ён не вельмі імкнецца з кімся супрацоўнічаць. Я ўжо ад многіх людзей чуў, што, па-першае, ён адмаўляецца ад размовы са СМІ. Ён лічыць, што ён сам, ён як бы дастаткова круты. Ён не кантактуе належнай меры з астатнімі блогерамі. Паглядзіце, колькі у нас палітычных блогераў, сацыяльна-палітычных, да? Ну, 10-1,5 ёсць. А хто з Ціхановскім? Мозгон
і там пару-тройку блогераў, якіх ён сам стварыў, праштурхнуў, падняў, да, там Слуцк для жизни, яшчэ кагосьці. А дзе астатнія? Нават Садкевіч, з якім нібыта Ціхановскі згаварыўся быць ягоным кандыдатам пратэста, ён ні на сваіх каналах, ні на народнай грамадзе не заклікаў прыходзіць. Так што атрымоўваецца, што Ціхановскі разлічваў, што ён толькі з дапамогай свайго YouTube-канала і каналаў у Тэлеграме за разрыне рэжым, так лічыць гэта, ну, вельмі дзіўна, вельмі дзіўна. Гэта такая самаўпэўненасць. І вось гэта вось высакамер'е, да, вось яно вельмі многія людзі, на жаль, адзначаюць у ягоных паводзінах. Вось. Ён не стасуецца з праваабаронцамі і СМІ. Не стасуецца з праваабаронцамі, выснова это вынік той, што людзей затрымліваюць, і па некалькі гадзін не могуць даведацца праваабаронцы, дзе яны, разумееце? Хаця ўжо сістэма адлажаная, вось хто палітычны актывіст, хто шмат разоў сидзеў на сутках, все это выдатна ведаецца, што сістэма насамрэч уже адпрацаваная. Все ты тебя прымаюць, напрыклад, калі ты можаш, ты сам паведамляеш, у тебе есть контакт праваабаронцы, ты пішешь, меня затрымалі, бла-бла-бла, там, да, калі паспеў. Не паспеў, значыцца, твае родныя, ці даверная асоба, з кем ты контакт, кажа, такой-то, такой-то, пашоў на акцыю, і ўжо 2 гадзіны ён не выходзіць на связь, і піша праваабаронцам. Разумееце? Гэта ўжо адпрацавана. Но з прыхільнікамі Ціхановскага гэта так не спрацавана, і я ўпэўнены, дагэтуль невядомыя імёны і прозвішчы многіх затрыманых. Таму што менты таксама не надта ахвотна даюць гэтую інфу. Нафіга? Разумееце? Гэта таксама вынік таго, што Ціхановскі не працуе з праваабаронцамі належным чынам. Варыцца ў сваім мірку, і там кагосьці затрымалі, а каго? А хрен его ведаюць. Так вы разумееце, што людзі, якіх затрымалі і пра якіх ніхто не паклапаціўся, яны з велізарнай верагоднасцю другі раз уже не прыйдуць нікуды. То бок людзі яго есть, скаардынаванасці належнай няма. Вось. Ну і да, яшчэ адна вось недахоп вот этой несупрацы з СМІ гэта было ў том, што пладзіліся панічныя чуткі. Калі затрымалі людзей на даўгінаўскантракце, там былі такія панікі, там казалі, б'юць вокны, там вывалокваюць з машын, там ледзь там 30 чалавек, там некія лічбы называліся заоблачныя. Там, разумееце, няма інфы, пладзіцца паніку. Людзі адзін аднаго запужваюць, а насамрэч менты, яны вельмі зацікаўлены ў такіх панічных чутках. Колькі я, ну, за папярэднія гэтай вулічныя пратэсты гэтага пачуў, там, о, к нам уже 32-14 военная часть едет, ой, на нас там уже светошумовыя гранаты. Разумееце, людзі разганяюць, і за гэта ў них падае баявы дух. А баявы дух мусіць быць. Вось. І такім чынам падсумоўваючы, да, вось гэтыя 3 памылкі, гэта адсутнасць стратэгіі выразнай, прынамсі яны неведама і небачная. Можа яна ёсць у галаве ў Ціхановскага, але прабач, за цябой не пайдуць людзі, калі яна толькі ў цябе ў галаве, больш нікому невядомая. Другое, людзі Ціхановскім не былі падрыхтаваныя належна да вулічнага супрацьстаяння і несанкцыянаваных акцый непадпарадкавання. І трэцяе, Ціхановскі адмаўляецца супрацоўнічаць з іншымі. Ён лічыць сябе самадастатковым, насамрэч ён такім не з'яўляецца. І такая тактыка прыводзіць толькі да таго, што ён кідае людзей у топку непадрыхтаваных, і гэтыя людзі потым, відавочна, другі раз нікуды не прыйдуць, ва ўсім расчаруюцца, ну, не ўсе, але як мінімум большасць з іх. Можа, хтосьці радыкалізуецца, я гэта толькі вітаю, да, перайдзе да больш радыкальных там формаў супраціва, да, галоўнае, каб без забойстваў, да, там і ўсё такое. Аднак, тым не менш. І Ціхановскі, як мне падаецца, вось маё ўражанне, ён лічыць, што ён самы першы тут зараз, да яго ўсе рабілі неправільна, ці да яго былі ўсе дурні, а ён зараз все зробіць правільна. Але так гэта не працуе. Кожны з нас, калі бярэцца атакаваць гэты аўтарытарызм, трэба ўзгадаць, што да цябе ўжо не адно пакаленне аб яго аблымала зубы. А значыцца, браць трэба не сілай, якой у нас відавочна меней, чым у іх пакуль што, а розумам. Толькі розумам і розумам. Спачатку падумаў, потым зрабіў. Спачатку прааналізаваў все, што было да цябе, потым зрабіў. Ну і каб вы проста ўжо не впадалі там нейкую дэпрэсію і в апатыю, скажу, што вось гэтыя затрыманні зараз 17 чалавек на сутках і 29 яшчэ чакае суда ў Ічу. Агулам было каля 100 затрыманых вот за гэтыя апошнія дні. Дык вось, сябры, гэта яшчэ не масавы хапун насамрэч. У 2006 колькасць затрыманых на выбары даходзіла да 1000 чалавек, называліся лічбы. У 2010 700 затрыманых. Амаль усе яны селі на сутках. Я тады сидзеў на Жодзіна у следчым изолятары. У нас цэлы корпус жодзінскай турмы вызвалілі падсутачнікаў. То бок іх усіх перакінулі у іншы корпус. У нас перагруз у хатах быў у 2 разы.
Камера было на 12 чалавек, у нас сидела 24. Ось. Амаль 700 чалавек на сутках. У 2017 700 затрыманых, з іх 150 паехала на суткі. Разумееце? То бок, зноў жа падсумоўваючы, дэцэнтралізацыя, канешне, гэта правільна, за якую ён топіць, аднак яна мусіць быць пры зусім іншым узроўні падтрымкі, а не так, што 15-20 чалавек сабралася і іх нахлабучыць у ментоў ніякай праблемы з них складае. Вось. І што датычна асобы Ціханаўскага. Блін, да, я ўжо апошняе зараз скажу. І перайдзем да справы. Не да справы, ўжо загаворуся, да прачытання вашых паведамленняў. Я не падтрымліваю канспіралогію. Вось зараз мне там пішуць многія, ён там агент Масквы, агент Лукі. Я лічу, у дачыненні да кожнага чалавека можа быць прэзумпцыя невінаватасці. Да, за ім ёсць рэальна падазроныя рэчы. Там і Сабчак фоткался, і з некімі крымлёмскімі паліттэхнолагамі сидзеў за адным столом. І непонятно, дзе ён быў усе гэтыя папярэднія разы, там, у 2006-2010, да, яму не была цікавая палітыка, а тут, бац, раптам хацім страндыжа. Все это дзіўна выглядае. Аднак, не больш за тое, што нам нешта выглядае дзіўна, гэта не дае нагоду чалавека называць агентам Масквы, пакуль ён сам не дасць рэальных пераканаўчых доказаў, што ён такі. Таму я лічу, што адпаведна прэзумпцыі невінаватасці не трэба лічыць яго там нейкім агентам Масквы. Тым больш чалавек хадзіў на акцыі супраць інтэграцыі, ён іх асвятляў, а тым больш агентам Лукі. Ну, прабачце, які агент Лукі там пахадзіцца на сутках на гэтых вечна сидзець, да, там іграць такую ролю як акцёр. Ну, вы б хацелі быць такім акцёрам, да, якого дубасят там палкамі, сажают на суткі, забіраюць машыны, ноутбукі. Ну, да, это все там подмигиваем, да, там с КДБшниками один одному. Это все там хитрая многоходовочка, я тут вы меня победите, а потом, ну, бред. Никто не погодится на такое, да. І ў любым выпадку, канешне, ён малайчына, што ён людзей варушыць, радыкалізуе, ну, не радыкалізуе, неправильно сказал, палітызуе, гэта ўсё роўна добрая праца. Аднак, канешне ж, хацелася побачыць нейкую стратэгію, потому что пакуль што разам з добрым вот палітызацыяй рэальна ёсць і вельмі істотныя, сур'ёзныя недахопы і сур'ёзная шкода. Гэта тая, што, ну, я ўжо назвал, да, што непадрыхтаваныя людзі кідаюцца в топку. Вось. І трэба думаць, і не толькі яму, нам з вами, думаць, вывучаць гісторыю, вывучаць навейшую гісторыю, гісторыю ўсіх папярэдніх рэвалюцый, гісторыю паспяховых рэвалюцый. Прачытайце «Государство и революцию» Владимира Ленина, да, хотя бы для пачатку. Прачытайце Степняка Кравчынскага, народовольцев, прачытайце па рэвалюцыю ў Румыніі. Все гэта трэба вучыць, а не выскочить нахрапом и думать, что мы тут такие разумные зараз усіх переборем. Смелость патрэбная у пэўны момент. Смелость, адважнасць, нават адмарожанасць, яна патрэбная у свой час. А не просто ілбом прабіць гэтую сцену не атрымаецца. Трэба быць разумнымі і браць толькі розумам. Вось, аб чым я ўжо сказал. Все, гэты блок па Ціханаўскаму я скончыў. Зараз пераходзім да вашага чаціка. Як вы шмат напісалі, гэта просто шок. Так, поехали. «126 чалавек, выдатна. Сябры, калі ласка, не забывайцеся данаціць. Калі вы хочаце, каб стрымы былі часцей, калі яны былі больш якаснымі. Я зараз, калі вы не хочаце пазбавіцца маіх стрымаў, калі мяне раптам заблочаць на Ютубе, вось я збіраю палоску, паглядзіце, збіраю на Vimeo. Гэта альтэрнатыўны менш цэнзурны сервер, ну не сервер, этот хостинг, да, для відосаў. Калі ласка, данатьце, і будзем развівацца з вашай дапамогай. Так. Не, у нас є ідэалогія праваслаўны атэізм. Ну, да. Ты класны хлопец, вельмі разумны, Юрась Карась піша, вельмі разумны, вельмі карэктны, стрым супер, вялікі дзякуй, вось прыемна чытаць. Ціханаўскі, так. А што я сказаў замест Ціханаўскага Ціхановіч, ці што? Ну, прабачце, памыліўся. Гук, так.
Гук ёсць. Ну вы ж так не пужайце. З гукам все мусіць было нормально. Мусіло бути нормально. Статкевич не раскручаны ў грамадстве. Людзі не вераць яму. Ну так. Але зараз, ведаеце, яны робяць вялікія крокі ў гэтым напрамку. Вось народная грамада зараз нармальна ў соцсетках пачала працаваць з Ютубам. Конечно, это супер позна, просто капец як позна. Гэта было, трэба пачынаць рабіць там не ведаю колькі часу таму, але ну лепш пазней, чым ніколі. Нужно 1 миллион человек, чтобы вышли. АВГ ЧС. Насамрэч дастаткова 300 тысяч будзе, я вам так скажу. Свяжись з Ціхановскім і укажы ему на ошибки. Ведаеце, я звязваўся з Ціхановскім, ён не настроены на дыялог. І я ведаю нават людзей, якія пісалі ему і прапаноўвалі сваю дапамогу, і іх, мякка кажучы, пасылалі нафіг. Да? Разумееце? То бок я кажу, яму не трэба мае парады, мой досвед, і нічый досвед яму не трэба. Ну, такі чалавек Ціхановскі, хай рухаецца самастойна, паглядзім, што ён там нарухаецца. Федор Бро, парень, что ты несешь? В судах протоколы до задницы. У них еще до суда готовы решения. Я это выдатно ведаю, что их до суда еще готовые решения. Однак, абскарджваць да упора ўсё роўна трэба. Чаму? Таму што калі потым гэтая ўлада сыдзе, і у цябе твае рашэнні былі не абскарджаныя, то ты ніколі не дакажаш, что яны незаконные. Тебе скажут, так, а что ты не обскарживал? Ты скажешь, ой, да у вас все заранее написано. Тебе скажет, хлопец, ну не неси ты херню. Хотел бы, обскардзіў бы. Тому обскарживать трэба ўсё. І да, я ведаю, у судах усё написано заранее, але зрэдку, але бываюць выпадкі, калі альбо адмяняюць протоколы, альбо адпраўляюць на дапрацоўку, альбо апраўдваюць. Гэта адзін выпадак з 50, да? І, дарэчы, раней гэта был адзін выпадак з 200, можа. Але вось літаральна апошнія 2 гады рэальна сталі часта адпраўляць на дапрацоўку пратаколы мусарам. Рэальна часта. Это стало прямо ну вось частай практыкай. Таму не трэба казаць, што это там зусім бесполезна. Я-то ведаю, паверце мне, не горш. Аднак гэта часам працуе. Так. Нет никакого инструктажа. Ну вось як я и предполагал. А инструктаж мусить быть. Тихановский сделал себе пиар хороший. Сейчас его больше людей узнают. Ну да. Палітычны піар у Ціхановскага ёсць, усё астатняга няма. Ну так і ёсць, да, але ж ты на піары ты не скінеш Лукашенку. Дзе Лукашенко выведзе 5 этих самых батальонаў АМАПу, а ты ему что покажешь? Свой пиар? Ой, гляди, у меня 150 тысяч подписчиков. Ну хорошо, у меня 150 тысяч мусоров. Кто пераможа? Какие правооборонцы ты в Беларуси? Блин, Юрий, ну не пиши ты фигню, да? У нас правооборонцы нормально робят свою справу. То, что они могут в умовах авторитарного режиму, да, нашего отсутности правовой державы, то, что они могут, они робят. И зразумела, что их магчымасці абмежаваныя, да? Але ўсё ж таки магчымасці пэўныя ёсць. І калі б не правооборонцы, поверьте мне, у нас бы сажали на бутылку так, что мало бы не показалось никому. Мікола, дзе ты рэкламу набыў? Ужо 115 людзей. Гэта трэба падзякаваць аднаму чалавеку, які ёсць у гэтым чаціку, але не буду казаць, каму, каб не прыцягваць да яго ўвагу лішнюю. Так. А, это Yellowman ты скінуў таксама. Ось, калі Yellowman таксама скінуў, то дзякуй яму. Я просто думаў на іншага чалавека. Стоп таракан, Мария Шиховец. Прикольно, прикольно. Фе, за любое публичное объединение у нас статья. Даже совместное катание на велосипеде давали штраф. Ну, зразумела, что при жаданні можна прыцягнуць. Але калі ты будзеш збіраць сяброў у себе на кватэры, ну, няма ў мусароў зараз інструкцыі, кожны сход, да таго ж іх можна зрабіць так, што мусара аб гэтым не даведаюцца. И у нас шмат за что статья. У нас за выход на улицу статья. Так что зараз на улицу не выходить? Ну, ты правильно пишешь, але на былич.
Біліч, прабач, калі неправильно. Да, ты правильно пішаш, што нас дзяржава як бы ўсіх падпрысоўвае. Гэта факт. Але гэта не значыць, што гэтага нельга рабіць. Гэта не значыць, што у нас няма мажлівасцяў. Акно мажлівасцяў для такой дзейнасці па-ранейшаму ёсць. І яно насамрэч вельмі вялікае. Не трэба казаць, што ой, за ўсё стацья, не будзем нічого делать. Ну, много за што стацья. І вось я прыклад прывёў з экстрэмізмам, да, з рэспубліканскім спісам экстрэмісцкіх матэрыялаў. Ну, таксама за гэты артыкул. І што? Я пішу ACAB паўсюль, прынцыпова. Я на свабодзе, ну пакуль што, да, мяне час ад часу закрываюць. Але калі такіх, як я, будзе 100 чалавек, нічога яны не зробяць. Так і ўсё астатняе. Стацья та стацья, аднак у нас свае мэты, не трэба на гэтыя статьі зважаць. Короче, решил на Тихановском распиариться. Базара нет. Ага, бред несет. Ну, понятно, ребята, коли вы лічыце, что я несу бред, хорошо, вы день... Ну, ось, да, я ж кажу, тут прийшли прихильники Тихановского, да, які думають, любую критику усприймають як нападки, да, як то, что я там хочу ему перегрызть, там, горлоте, там, попиариться на нем. Да поверьте, я не хочу стать президентом, не надо писать такие глупости, да. Я пиарю свою идею, перш за все, а не себе. И я хочу, чтобы были перемены в Беларуси. Коли вы лічыце, что я несу бред, хорошо, вы дзейнічаеце по-своему и робите, что вам кажа Тихановский. И мы поглядим, у кого будет поспех. И где будете вы праз год, где будут люди, якія робили с головой. Мінскі чат не... Юрась Карась. Мінскі чат не вельмі. Бо адмін на інфу аб тым, як на парадзе салдат страціў прытомнасць, пачаў казаць, што нічога страшного, просто ў галаву напекло. Богдана этого 2 раза потом забирали в Минске, на Миле и в Бобруйске. Ну, видите, цікавая инфа. Я зноў жа, я нічога не сцвярджаю, просто показал вам такі скрин. Можа... Было гэты ўгон чатика, можа не быў, я не лажу ў ягоных чатиках, у меня няма часу на то, чтобы сидеть в такой колькасці чата ў Telegram. Так, прав на 100%, дзякуй. Ён увайшоў у ініцыятыўныя групы Статкевіча, здымаў відэа з шэрым катом, северынцам, народным рэпарцёрам і ГД. Ну да, аднак сваю кампанію, да, разумееце, калі яму трэба было піярыцца, ён шмат з кім здымаў відэа. Аднак, калі ён пачынаў сваю кампанію, гэта мусіць быць адначасовы залп з усіх блогераў. Ну, Северынец не блогер, пачнем з этого, да? Ягоная там электаральная база вельмі невялікая. Шэры код, окей. Аднак шэры код заклікаў выходзіць. Ну, як бы, просто зняць відэо гэта мала. Ты мусіш гэтых людзей ставіць у курс аб сваіх планах. Вы мусіце супрацоўнічаць разам. Да, і то, што ён здымаў відосы з разным, я ведаў, але далёка не з усімі. З многімі блогерамі насамрэч Тихановскі в канфлікце. Так. Юрась Карась, аб'яднанне, салідарнасць, зараз гэта галоўнае, гэта пачатак канца рэжыму Лукашенко. Всё так. 170 тысяч, да, ўжо 170, дзякуй за папраўку. Ему об этом говорили очень много раз, что нужно собирать команду. Ну вось, чаму я не слухаю? Чалавек, які не слухае нікога, ну, не ведаю, які чалавек будзе быць, можа, гэты будзе лідарам, і задумайцеся адначасова, які гэты чалавек будзе прэзідэнтам. Калі ён зараз не слухае нікога, як ён будзе сябе паводзіць, калі ў яго будзе вялікая ўлада. Чаму ніхто не выходзіць з яго? Ну, казаць не выходзіць, гэта неправільна, ўсё ж такі хтосьці выходзіў. Насамрэч, выходзіла многа у параўнанні з іншымі кандыдатамі за яго. Аднак, зноў жа, гэта ні ў што не вылілася. Статкевіча 40 чалавек не збірае. Ну, так. Не, раней ён збіраў, вось, калі ён толькі выйшаў з турмы, на ягоныя там пахадзелкі гэтыя па горадзе збіраліся там па 100, па 200, па 300 чалавек, але гэта хутка выдахлася. Дизлайк тебе, стоп таракан. Ну, базара нет. Трэба адзначыць, што людзі, што выйшлі за яго, тыя 40 чалавек самаарганізаваліся ў чатах. Так, ну добра, я ж кажу, вось калі пра Гомель казаць, я ж не кажу, что это кепска. Вышли, самоорганизовались и так далее, это классно. Однако, знову же, ребята, еще раз скажу, оцените, 20 тысяч, как минимум, ну, это минимальный проект. Який його в Гомелі глядачо? З їх вийшли 40. Який відсоток КПД, ефективності?
Тот Лазгиль Янос, ты помыляешься. Ну, хорошо. Цель твоего ролика. Цель моего ролика гэта каб людзі думалі галавой перад тым, як нешта рабіць, і не паўтаралі тыя памылкі, якія былі зроблены да іх. У тебя есть стратегия? Проще всего сидеть и звездеть. Ну, зноў жа, яшчэ адзін чалавек такі, да, які не крытычна слухае все, што яму там укладываюць в уши. Не надо мне казаць, што я сижу і звездю, да, то есть я ж не кажу, што ой, а што Ціхановскі рабіў, пакуль я ў турме сядзеў, да, я таксама магу так сказаць, але ж я на гэта не раблю упор. Што ён там у гэты час фоткаўся з Сабчак, ці там яшчэ бізнес свой рабіў, да, пакуль не толькі я, а іншыя змагары, да, сидзелі ў штрафных ізалятарах у калоніях, да, па 50-60 сутак шызовы грібалі, пакуль Ціхановскі рабіў бізнес. Разумееце, а тут ён стаў раптоўна змагаром. Я лічу неправільна на гэтым рабіць акцэнт. Стаў, і добра. Лепей позна, чым ніколі. Наконт маёй стратэгіі у мяне ёсць прыблізныя планы і думкі аб тым, у які бок трэба рухацца. Я зараз гэта намацаю па ходу справы. Да? Што трэба рабіць? Вось моя стратэгія была. Я не замахиваюсь зараз на звяржэнне рэжыма Лукашэнкі. Я замахиваюсь на канкрэтныя рэчы. Вось, я экстрэміст, флешмоб, 40 чалавек я мабілізаваў. Я дабіўся сумесна з людзьмі, якія мне дапамагалі, таго, што як мінімум з гэтых 40 чалавек толькі 6 якімсьці чынам былі прыцягнутыя. То бок фактычна для 34 чалавек я адмяніў закон аб экстрэмізме. Вось гэта той мізер, які я зрабіў сваімі рукамі. Я не замахиваюсь на то, что я завтра выйду и скину Лукашенко. Тому не треба казать мне, что я только сижу и звездю, проще всего. Это ни хрена не просто, поважанный, как там тебе? Александр. Думать головой, анализовать. Это нифига не просто. Это великая праца, якая потребує реальных высілкаў, якую, на жаль, многие не робят. И из-за чего потом сидять у турме годами и выходят и съезжают за межу. Ух, блин, злите меня. Так. Решим так. Это так, Юля, карацей, перестань, коли ласка, писать херню, альбо я тебе забаню. Давай, коли ласка, конструктивные питания, что ты хочешь почуть. А коли ты будешь тут херню писать, пойдешь у бан. Так. Попробуй, пожалуйста, связаться с Тихановским, укажи ему ошибки. Я уже отказал, да. Ему не треба мой анализ и мои думки, нафиг ему не надо. Микола, молодец, удачи, дякуй. Я была о тебе лучшего мнения, ты меня разочаровал, как и Шапоров. Выбачайте, Екатерина Анатольевна, я не могу быть добрым для всех. Так. Нельзя относиться к людям как к расходному материалу. Абсолютно верно. Вось гэта, да гэта я так само подводзіў. Дзякуй да Яне Ф, что выказала гэтую думку за мяне. Так, ладно, Юлия, карацей, пойдзе нафиг. С образами нафиг не потому, что я там боюсь, что там моя самооценка пострадает, да, что я тут крыжуся, что мне напишут, что там чудило, там мудак, там пидор, яшчэ нехта. Я же от гэтага не стану кепским горшим человеком, да. Однако я просто не хочу, каб у моим чатику, у тых информационных ресурсах, якія я контролюю, была, скажем так, гэта уводзілася ў норму. Мы тут все джентльмены і леді, і мы стасуемся адзін з адным з павагай. А хто не стасуецца з павагай, ідзе ў бан. Так. Спасибо за советы. Дякуй, дякуй, дякуй. Прав на 100%. Ну, вось пошла падтрымка. Ангелина Себик. Блин, перескочу. Ой-ой-ой. Блин, Вовы пишете так шмат. Так, вось. Пропустила 2-3 стріма, уже столькі дзівакоў у чаціку. Мікола, ты найлепшы, ўсё па фактах. Дзякуй. Ну, просто крыўдна, што людзі крытыку ўспрымаюць як атаку асабіста на сябе, да?
калі, ребята, поймите, калі вас не будуць крытыкаваць і указваць на памылкі, вы ніколі не прасунецеся. Калі вы лічыце, што вы самыя разумныя і вы зараз усіх пераможаце, окей. Калі выйдзе так, што вы зараз ціханаўцы пераможаце, все зробіце па ягоным абразцы, в прынцыпе, вы ўжо, ну, як бы гэтага ўжо не атрымала, не здарылася. Все зробіце, як ён кажа, і пераможаце, я скажу, да, я быў неправы, я памыляўся, а Ціханаўскі аказаўся правы, і ягоная стратэгія выводзіць па 30-40 чалавек на вуліцы і кідаць іх, і даваць іх на разрыў амапу, гэта правільная стратэгія, а я быў неправы, прызнаю. Вось тады я зраблю, але паглядзім. Тихановский за мирный протест, какая борьба с режимом? Ну, что такое, ну, як бы я так само за мирный протест, я ж не кажу, что там трэба зброю хапаць заўтра, да? Я за перавагу не гвалтоўных метадаў супраціву, аднак у той жа час за прамое дзеянне, то бок гэта захопы будынкаў, гэта страйкі ўсеагульныя, грамадскае непадпарадкаванне, там, блакаванне дарог. Вось гэта ўсё мусіць ісці ў агульных. Не трэба нікога біць, нікога забіваць, па магчымасці трэба нічога не падпальваць, не ламаць. І гэта таксама ідзе ў агульным шэрагу метадаў грамадзянскага супраціву. Так, Сацык, вітаю. Можно ли идею Тихановского сравнить с походом народных-народовольцев? Нет, думаю, нельзя. Согласен с Yellow, каждый из нас должен быть вожаком. Все правильно. Я до этого так само подвожу. Участники праймерис отказались от участия в президентских выборах. Сегодняшняя новость на Туте. Блин, это классно. Это выдатно. Это значит, что выборы будут максимально делегитимизованы. Будут там такие упыри кшталту Дмитриева, никшимные. И это добро. Когда видос прокрытую? О, я чакаў гэтага пытання. До конца мая будзе. За удзел у стрыме Ціхановскага затрымалі мінулага палкоўніка МВД России. Я таксама звярну увагу на гэты момант. Ох, как цікава. Тут можна такой канспіралогіі настроіць. Но мы не будем. Мы будем лічыць, што гэта просто палкоўнік. І больш ніхто. Але дзе знайсці гэтыя 300 тысяч? Ну, я так само задаюсь гэтым пытаннем. Хорошая белмова, приятно слушать, очень редко кто так говорит приятно. Дякую. Ці будуць анархісты удзельнічаць у акцыях пратэсту летом? А што, уже на лето назначаныя акцыі пратэсту? Ну, у прыватным парадку, канешне, будуць. А ці будзе арганізаваны удзел анархістаў? Насамрэч гэтага зараз гарантаваць нельга. Скажу вам шчыра. Так. Анеля Камбалова пишет. Про православный атеизм был не жарт. У нас в университете культуры была политология, нас учили, что державная идеология это христианство без веры в Бога. Як так может быть? Іншае пытанне. Трэш, конечно. Ну, насамрэч, у официальным подручнике идеологии белорусской державы такого нема. Это, значит, была такая задумка выкладчика того. Как думаешь, каков шанс в этом году изменить власть? Ну, я уже отказал ушей. Я не могу выразіць гэты шанс у адсотках, я могу сказаць, што шанец у гэтым годзе вышэйшы, чым звычайна. Нашмат вышэйшы. Але будзем паглядзець. Вось реально, я настолькі все непредказальна, што я не беруся казаць. Витебске, помнишь случай, квартирник оказался слитым? Да, я ведаў, што вы прыгадаеце зараз гэты выпадак. Было такое, аднак, ну вы разумееце, што это адзін аказаўся злітым, а тысячы іншых такіх сходаў на кватэрах прайшло і ўсё нормально. Ось. Ну да, бывае як бы ўсё всяляка, але выпадак у Витебске, давайте будем шчырымі, это ўсё ж такі выключэнне. Ты супер, побереги себя, хочется видеть тебя на свободе, ты свое отвоевал. Дякуй. Какая ваша идея? Моя идея – гэта анархізм, гэта грамадства самакіравання і калектыўнага валодання маёмасцю. То бок улада мусіць быць максімальна дэцэнтралізаваная, а маёмасць, уся рэсурсы, маёмасць грамадства мусіць знаходзіцца не ў руках адзінак, да, там капіталістаў, бізнесменаў, не ў руках дзяржавы, а ў руках дэмакратычных інстытутаў, органаў самакіравання і тых жа кааператываў.
Критика это хорошо, значит не безразлично, наоборот, есть желание исправить ошибку и сделать лучше, критика точка роста. Вот дякую, правильно человек написал. Ну так, уже 26 лет те, кто делают с головой, сидят по квартирам и гонят на власть. А Тихановский вместо слов и что-то делает. Зразумей, Вадим Новиков, зараз не треба робить что-то. Потому что робление что-то, потом за это приходится платить занадто высокий кошт. Разумеете, за робление чего-то. Поэтому треба робить не что-то, а треба робить то, что уже выстроились наверняка. А каб ведать что, треба думать, думать и думать. И не треба казать, что зараз, ой, много людей думает и действует с головой. Нет, я как раз таки дзеянняў с головой раз-два и обчелся. А еще вельмі часто такое бывает, что люди, якія могуць и хотели б дзейнічаць з головой, не маюць ресурсов. У іх нема бізнеса, столькі бабла, колькі у Тихановскага, и нема 170 тысяч подписчиков. Саша Прохоров. Мікола, у тебе есть досвід барацьбе, а Тихановскі яшчэ не сутыкаўся з гэтай сістэмай. Вы робіце, па сутнасці, адну справу, чаму не дапамог? Не толькі людзям трэба яднацца, а вам таксама. Я ўжо адказаў, што яму моя дапамога не патрэбная, а просто быць расходным матэрыялам і чарговы раз садзіцца из-за того, што Тихановскі вдруг раптам палічыў, што ён можа скінуць у адзіночку ўлады. Я не хачу. Я сесть на суткі паспею заўсёды. Разумееце, я і так сажусь, и у меня стабильно раз в 1,5 месяца приемка. Ну, 1,5-2. Вот зараз 2 уже месяца не было. Фу-фу-фу, да. Завтра, может быть, у любой момент я выходжу з дома, меня винтят. Разумеется, вот я так живу, как каждый день. И я еще мушу вписываться в речи, якія мне бачатся на фоне моего досвіда заранее провальными. Чаго раптам? А чаму Тихановскі мне не дапамагаў, калі у меня был флешмоб, я экстремист? Чаму Тихановскі не дапамог мне, калі я рабіў свае справы? Ну, гэта такія рытарычныя пытанні, да? Я на яго не ўкрыўдую, да? Але поверьте, мне есть за что сидеть, и сесть я заўсёды паспею. И я хочу вписываться в то, что, на мой погляд, мае тенденцию на поспех, шанец высокі на поспех. Белсат, Юрась Карась. Белсат паспрабаваў сказаць пра Тихановскага, з'явіўся чалавек у тэлеграм-канале Хата Белсату і такімі пантамі пачаў выказвацца, што Белсат збірае сплетні. Нельга так. Ну вось, прыклад. Ребята, что это за чудо, хоть немножко сделай, что сделал Тихановский. Ну, яшчэ один человек, да, я б хутчэй спытаўся, Дмитрий Чуб, что ты за чудо, да. Не надо, трэба мне рассказывать, что мне робить, рассказывайте Тихановскому, что ему робить. Только кто сейчас штрафы поможет платить 50, так, да. Да, кто штрафы поможет платить? Тихановский? Ну, добра, калі так. Будем сподеваться. Всем критикантам данной темы хочу сказать, нужно иметь спокойно выслушать точку зрения, не слепо набрасываться. Да, все правильно. Ой-ой-ой-ой. Так. Твое отношение к параду и антипараду, твое отношение к несущим гроб. Ну, мое доброе ставление. Ну, молодцы ребята, зробили там яркий перформанс, парад, отстой, фуфло. Ну, такое же ставление, как у всех думающих людей. Да, я не дякую, все правильно кажешь. Ай, все, чистоправ. Давай, иди гуляй. Это с учетом того, что интеллектуальная работа также подставляет под угрозу аресты и расправы на самом могли и близким со стороны силовиков и прочих граждан с активной позицией. Так, ну да. Так, далей. Микола, я гляжу країну для життя, але лишу, что ты так само маешь рацию. Дякую. Алексей Шестакович, какие теоретические вопросы сейчас самые актуальные для движения анархистов? Я бы сказал, что самое актуальное это как адаптовать нашу теорию под сучасность, якая меняется вельми хутка. Калі шчыра, мы не паспеваем, бо анархистам таксама не дастае інтэлектуальнага аналізу рэчаіснасці. Так.
Валерий, беда один. Ты какой-то псих. Назовись, кто тебя зовут, ты кто и откуда взялся. Ой, зайди на мой канал, там все написано. Реально какие-то недоразвитые. Ты социалист больше? Ну, я себя не лечу социалистом, я лечу себя анархистом, анархокоммунистом, ведомо. Как думаешь, как будет развиваться ситуация с коронавирусом у нас? Неповторим итальянский сценарий. Ну, па ўсім бачна, што хутчэй за ўсё ўжо не паўтарым італьянскі сцэнар. Мы, здаецца, як выйшлі на плато, і будзе, ну, некалькі соцень, я думаю, ну, разумееце, афіцыйную статыстыку, думаю, трэба на 3-4 мнажаць, прыкладна, да, будзе, ну, вось неяк так. Што стала прычынай таго, што берасцейцаў цяпер не затрымліваюць за працэс цесты і ці шмат гэта часу працягнецца? Да затрымліваюць, Кабанов, Петрухін сядзяць жа. Анатоль Кудласевич, Мікола немагчыма ўсё прадугледзець, так і з Ціхановскім. Та-та-та-та-та. Сергей зразумее свае памылкі. Да ніфіга, тут не трэба прадугледжваць усё, понимаете, прямо вось абладаць нейкім мегамозгам, суперкамп'ютарам, які ўсё прадугледзіць. Нет. Гэта былі рэчы элементарныя, якія прадугледжваць не трэба быць вангай. Я ўжо казаў, гэта ўсё не буду паўтарацца, просто падумаць галавой. Так. Так, уже подходжу до конца, у меня же еще есть что сказать. Тебе нравится жить в Европе, там есть минусы, которые тебя бесят. Ну, галоўны мінус, які мяне бесіць, то там няма грамадзянскай актыўнасці, у якой я мог бы займацца. Вось. І мне падабаецца жыць у Беларусі. Нягледзячы на ўвесь пераслед з боку масароў, я нікуды адсюль з'язджаць не збіраюсь. Няхай церпяць мяне тутака. Вось. І, ну, канешне, у Польшчы папрасцей жыць, чыста з матэрыяльнага пункту гледжання. І калі я там троху пажыў, разумееце, тебе проста на ўсё хапае грошай. Там кошты нізшыя, а заробкі большыя. І тебе проста рэальна ўсяго хапае. Тебе дзіўнае для беларуса адчуванне, калі ты прыходзіш у краму і не вышукваеш самае таннае, а просто береш тое, што табе трэба. Так. Так. Почему Запад не давит на Лукашенко из-за отсутствия карантина? Ведь мы соседствуем с Евросоюзом, и им прямая угроза идет. Даже французская газета писала, что Лукашенко санитарная угроза в Европе. А навошта им тиснуть на справы суверенной державы, коли им простей просто закрыть межи и сказать: белорусики, до свидос, мы вам не выдаем шенгенские визы и усё. Я думаю, гэта галоўная прычына. Им не трэба тут что-то нешта супер ціснуць, просто ануляваць візы, што цалкам магчыма і зробіцца. Вось. Как думаешь, зарегистрируют его кандидатом или сразу сольют? Ну, Тихановского уже докладно не зарегиструют, бо он пропускает термины, тому что сидит на сутках. Інтэлектам можна зрабіць вельмі шмат, кідацца на амбразуры заўсёды паспеем. Я аб тым жа. Забаньце фанаты таракана. Не, няхай піша, гэта сад. Гэта наш мясцовы юродзівы, да, это такія, ведаеце, так, ходят там: о, последние дни настают, покайтесь, мы все скоро умрем. Ну, их же никто не чапае, не бьет, потому что, ну, человек как бы поврежденного ума, да, и тому не треба их чапать, как бы, нехай ходят там, кричать, там, мы с их смеемся, как бы, они носят некий позитивчик, да, хоть есть заўсёды з каго поржать. Не памыляецца той, хто нічога не робіць. Ладно, я ўжо адказаў, на гэта не буду паўтарацца. Сёння у Петрухіна дзень раждзення, кстати. Ну вось, трэба ведаць. Так, я казаў пра звычайных берасцейцаў. Ну а што іх хапаць? Як бы ўлада заўсёды была тактыка хапаць лідараў, перш за ўсё. І яны яе прытрымоўваюцца. І я думаю, пакуль у іх пратэст супраць завода не будуць масавыя, такой прям вот 200 чалавек выйшлі, 200 чалавек упакавалі. Не, сёння Тотлас Гільянас. Пачытай вясну, там павінцілі 4 чалавек, не толькі правакатара. Так, добра. Фух, неужо я дачытаў рэшце чацік? Блин, 40 минут толькі чацік чытаў. Все, давайте я буду зараз апошняя частка стрыма. Зараз што я вам раскажу. Ну, як я ўжо казаў, я ўвёў такую традыцыю сябе на стрыме. Я расказваю кожны дзень, чым ён адзначыўся ў рэвалюцыйнай гісторыі, да, бо я яшчэ раз кажу, рэвалюцыйная, гістарычная, анархісцкая традыцыя, яна важная. І трэба нам памятаць, што і да нас былі змагары, яны змагаліся за вельмі многа за тое, што мы
што мы зараз маем і лічым за норму, як 8-гадзінны працоўны дзень, аплачваемыя бальнічныя, за гэта ўсё людзі змагаліся і паміралі, як і базавая свабода слова і ўсё астатняе. І мы мусім памятаць гэтай рэвалюцыі і памятаць, што мы, вось я прынамсі сябе лічу, часткай вось этой сусветнай рэвалюцыйнай традыцыі, да, якая ідзе, цягнецца ў далёкія векі, стагоддзі, прабачце, ў далёкія стагоддзі, і трэба памятаць гэтых змагароў і прыгадваць іх і не разумець, што мы не самотныя ў гэтым сваім змаганні. І вось 10 мая. Што адбылося 10 мая? У гэты дзень, у 1968 годзе, кампазітар Леа Ферэ напісаў песню «Анархісты». Што такое 68 год? Да? Калі вы ведаеце, у гэты дзень у Францыі, да і не дзень год, у гэты год у Францыі, да і па ўсёй Еўропе адбываліся вялізныя бунты студэнтаў і працоўных за перафарматаванне эканамічнай і палітычных сістэмаў. То бок студэнты, гэта проста многія расцэньваюць як нават неўдаўшуюся рэвалюцыю. Гэта быў велізарнейшы сацыяльны рух, які рэальна перафарматаваў Еўропу. Студэнты змагаліся за перамогу як бы сваіх культурных каштоўнасцяў. Гэта было там і свабода кахання, і свабода слова, і свабода палітычных выказванняў, свабода самавыражэння. То бок яны рэальна ў тыя годы універсітэты зрабілі з казармаў рэальна месцамі такімі вальнадумства. Да? Вось май 68-го Парыжы гэта прямо агромны пласт культуры. І былі ў той жа час працоўныя пратэсты, страйкі вялікія, патрабавалі адстаўкі ўраду. І ва ўсім гэтым вялікі ўдзел прымалі анархісты і былі вельмі радыкальнымі, былі самыя радыкальныя часткі пратэстоўцаў, якая там білася з ментамі, якая патрабавала найбольш радыкальных пераменаў. І вось кампазітар Леа Ферэ, даволі вядомы, ён нарадзіўся ў 13-м годзе, сам быў анархістам, выпусціў за сваё жыццё больш за 40 альбомаў, за 46 год дзейнасці. Вось. І ён быў, акрамя таго, што кампазітарам, яшчэ паэтам, перакладчыкам. Вось. І выпусціў такую песню 10 мая, прысвечаную сваім паплечнікам анархістам, якія пратэставалі ў свой час. Зараз я вам яе ўключу. Один момент. Il n'y en a pas un sur 100, et pourtant ils existent, la plupart espagnols. Allez savoir pourquoi. Пераклад тэксту ад мяне. Карявы, але прабачце, які ёсць. On ne les comprend pas, les anarchistes. Ils ont tout ramassé, des peignes et des pavés. Ils ont gueulé si fort qu'ils peuvent gueuler encore. Ils ont le cœur devant et leurs rêves au mi-temps. Et puis l'âme toute rongée par des foutues idées. Il n'y en a pas un sur 100 et pourtant ils existent. La plupart fils de rien, bien fils de si peu qu'on ne les voit jamais, que lorsqu'on a peur des anarchistes. Ils sont morts 110 fois pour que dalle. Et pourquoi? Avec l'amour au poing sur la table ou sur rien, avec l'air entêté qui fait le sang verser. Ils ont frappé si fort qu'ils peuvent frapper encore. Il n'y en a pas 700 et pourtant ils existent. Et s'il faut commencer par les coups de pied au cul, faudrait pas oublier que ça descend dans la rue, les anarchistes. Ils ont un drapeau noir en berne sur l'espoir et la mélancolie pour traîner dans la vie, des couteaux pour trancher le pain de l'amitié et des armes rouillées pour ne pas oublier.
8600 et pourtant ils existent et qu'ils se tiennent bien. Bras dessus, bras dessous, joyeux, et c'est pour ça qu'ils sont toujours debout, les anarchistes. Так, все. Ну што, прыгожая песня, згадзіцеся. Ось такая натхняльненькая. Спадзяюся, яна вам спадабалася. О, уключыў песню, адразу пра анархістаў 20 чалавек адвалілася ад стрыма. Ну нічога. Так, все, зараз чытаю чацік і будзем пакрысе заканчваць, бо ўжо амаль 2 гадзіны ідзем. Так. Почему? Так. У Тихановского, возможно, есть доверенные люди, на которых формула недоверенности, не сбрасывая его со счетов. Ну да, магчыма. Я дзякую, што нагадалі, я забыўся пра гэта. Так. Как относишься к стратегии Статкевича против Лукашенко? Я уже казал об этом в початку стрима. Микола, ваше отношение к идее Мацкевича о бойкоте выборов и перезагрузке через учредительное собрание? Бойкот падтрымліваю 2 руками, это правильно, это мусіць быць. Про учредительное собрание казал у начале стрима. Так. Тихановский рускомирец, нужен ли нам рускомирный кандидат инкогнито? Ну, я уже писал об этом, точнее, докладней казал, я не лічу его рускомирцем, каб так обозвать человека, мусіць быць вельмі сур'ёзнае обгрунтование. Здоровья, молодец, ты умница, спасибо. Свобода кахания, да. Так, хотел с тобой встретиться, познакомиться вживую. Пишите у Telegram. Ты глядел сериал Sons of Anarchy, насколько он нападает сапраўднай ідэалогіі? Не глядел, але ось у меня такая чуйка, что не отповедаю. Кто хочет больше доведаться про анархизм, пишите мне у Telegram. Зараз я напишу. Кто хоча паразмаўляць пра анархізм, даведацца ці ў чымсьці мне дапамагчы, вось мой тэлеграмчык у чаціку. Так. Ну все, здаецца, на ўсе пытанні адказаў. Калі яшчэ ёсць пытанні да мяне, то пішыце. Будзем сканчаць патроху. Вось, наступны стрым, як звычайна, 24 мая будзе, праз 2 тыдні, у той жа час, у нядзелю, 24 мая. Калі мяне не закрыюць, калі Богу будзе угодна, што я буду на свабодзе. Вось. Дзякуй вялікі ўсім, хто прыйшоў. Усім, хто слухаў, пісаў пытанні, падтрымліваў мяне. Вялікі дзякуй. Ты знаком з нехта? Ну, відавочна знаком, я ж з ім стрыміў. Хто так, усяляк падтрымліваў, гэтак далей. Сябры, хачу яшчэ раз заклікаць. Будьце смелымі. Нічога не бойцеся, дзейнічайце адважна, памятайце, на нашым баку праўда, на іхнім баку праўды няма. Аднак перад кожным дзеяннем мусіць ісці думка, мусіць ісці аналіз. У нас сілы вельмі нероўныя, таму перад тым, як нешта зрабіць, трэба тройчы падумаць і потым толькі рабіць. Вось. Я не хочу, каб нехта тут зараз подумаў, што я там крытыкую Тихановская тактика, значыцца я супраць рэвалюцыі. Не, я за рэвалюцыю. Я хочу, каб толькі яна была паспяховай. А паспяховай яна будзе толькі, калі мы прыкладзем максімум мазгоў, максімум сваёй думалкі перад тым, як дзейнічаць. Інакш поспеху не будзе. Таму адукоўвайцеся, болей чытайце, прашу вас, болей чытайце, глядзіце адукаваўчай всякай штукі гістарычнай. Калі хочаце, звяртайцеся, я вам всю інфармацыю прадставлю. Пра рэвалюцыі мінулага, пра тое, што было ў навейшай гісторыі Беларусі. Вучыцеся на чужым досведзе, аналізуйце, дзеліцеся думкамі з іншымі, абмяркоўвайце, стварайце там нейкія групы, абмяркоўвайце віртуальна, невіртуальна, ўжывую. І з гэтага толькі ў нас нарадзіцца рэальная рэвалюцыйная стратэгія пераменаў, якая прывядзе нас не да новага Лукашэнкі,
не да хаоса нейкага разброда і яшчэ чагосьці кепскага, а рэальна да пераменаў, да свабоды, да дэмакратычнага грамадства, у якім мы будзем людзьмі, а не чаімсьці расходным матэрыялам. Все, дзякуй вялікі за яшчэ раз усім, хто быў. Праходзьце па спасылках у апісанні. Подписывайтеся на ўсе мои каналы, соцсеткі, тэлеграмы. Я, ва ўсіх соцсетках знаходжуся. Усім добра і крытычнага мыслення. Анархія пераможа. Ну, пасаран.